Добрый день, даражэнькія. Толькі шчырыя размовы, толькі самыя добрыя навіны вас чакаюць цягам бліжэйшых 2 гадзін. Але аба ўсім па парадку, што нас чакае? Паклапацімся аб здароўі, пагаворым пра прышчэпкі і вірус папіломы чалавека. Даведаемся, чаму калінкавіцкі строй лічылі адным з найпрыгажэйшых у Беларусі. Як ён выглядаў, пакажа, зразумела, Кацярына Ваданосава. Будні беларускага таксіста ў Польшчы. Паразмаўляем з кіроўцам прама на працы. І натхнімся бадзёрасцю актыўнай пенсіянеркі. Сходзім на кірмаш з блогеркай Аляксандрай Ханевіч. Вось зараз я хочу асабіста прывітаць тых нашых гледачоў, якія ўжо распачалі і пішуць у нашым чаце пад трансляцыі. І заклікаю, калі хтось яшчэ гэта не зрабіў, далучацца і даць нам трошкі натхнення і таксама пазітыўнай энергіі. Гэта наш першы з Анатолем эфір. Анатоль Шырвель. Аліна Коўшык. І да вас адразу пытанне, як пачалася ваша раніца, з кавы ці з гарбаты? Напішыце нам, раскажыце, а мы абавязкова пачытаем вашыя каментары. Я асабіста праверу і таксама напішу, што я ўжо паспела выпіць. Мы не толькі іх прачытаем, але абавязкова агучым лепшыя каментары ў нашай праграме. Але, хачу нагадаць, памятайце пра бяспеку. Дарагі сябры, што, наша раніца пачынаецца досыць бадзёра і на канапе можа з'явіцца ўжо вельмі хутка наша першая госця. Солнце настрой, хрень надто, снег за окном. Ці гэта вата, холодный ветер вырвал птушку з гнезда і кинул у неба. Такая весна, система стоїть моци, тисне на стабілізатор. Як ти не ховайся во внутренний ламбатор. Альцем шлегес, котится у яму и сидит внутри, не вывозить ни грамму. Але осенью, летом, зимой чи весной головне заховывать позитивный настрой. Життя як гопнику в отбороте с трубой, носи с собой монтировку и позитивный настрой. И в глазетах, и в головах домострой. Профессор, заховывайте позитивный настрой. Вечерами вино разбавляешь слезой, ты текилу и заховывай позитивный настрой. Как оказку носи под стрелою не стой. И заховывай, заховывай, заховывай настрой. Вось бы нам час масштабной психотерапии, как туды могли потрапить со столицы из периферии на гигантскую кушетку, как миллионы 3 залезла, и гигантский доктор белых побусе у свое кресло. Кажете, покуху часом едзе отпадеял. Кажете, не треба болей вам таких хоккеев. Физично и морально, кажете, вам тяжко. Ну вы ж ведаете, что у любой хвороби ваш. Цікаво, чи мила би мама раму без галаперидолу і диазепаму? Усяго на 3 дні закупився мукой. Прибульбуй, заховай позитивний настрой. Пливеш по капусту з волком і козой. Раби і заховай позитивний настрой. Прочнулся у труне под могильной плитой. Давай и заховай позитивный настрой. Закрыли кием шаурмой вокзала. Заховай настрой и аж хатнее сало. Дзякуем Лейбоніку за гэты пазітыўны настрой, зарад бадзёрасці ў гэтую раніцу з Белсатам. І ўжо на канапе наша першая госця Дар'я Новік, акторка, спявачка, кіраўнічка вакальнай школы. Вітаю, Дар'я. Вітаю. Добрый день, Дар'я. Першае пытанне такое для разгону нам, што наш голас кажа пра нас іншым людзям? Ці шмат гэта, ці мала, я не ведаю, там, пачуў першыя ноты і нешта такое, люблю гэтага чалавека, альбо там... Я думаю, што так, што голас вельмі шмат кажа пра чалавека, пра тое, наколькі ён упэўнены ў сабе, наколькі ён не упэўнены ў сабе, наколькі ў яго шмат ёсць нейкіх такіх заціскаў у голасе і ў целе таксама. Таму, канешне, так. І я ўжо дакладна магу па першаму гуку зразумець, ці спявае чалавек, ці не. Ну вось я, напрыклад, не спяваю, але таксама працую з голасам. І вось у мяне гэты шлях да такога сапраўднага тэлевізійнага голасу быў вельмі даўгі. Бо калі я пачынала, у мяне быў такі тоненькі галасочак. І у мяне было шмат заняткаў з рознымі экспертамі. З голасам можна працаваць. І вось кажуць, што вочы люстэрка душы, вось, мабыць, і голас таксама люстэрка душы. Як можа чалавек змяніцца, калі ён працуе над сваім голасам? Ну, па-першае, мне здаецца, што чалавек можа стаць болей упэўненым у сабе. Па-другое, я думаю, што больш камунікатыўным, бо часам
чалавек трошкі замыкаецца ў сябе, калі ў яго яму не падабаецца яго голас, напрыклад. Вось. Ну і мне здаецца, што ўвогуле развівацца, ісці далей і штосьці з сабой рабіць, гэта ж круто. Абсалютна, абсалютна вельмі крута. Дар'я, а раскажы, калі ласка, пра вось гэты гукавы тэатр. Што гэта за з'ява такая? Хто можа далучыцца? Што там за акторы ў гэтым тэатры? Першы раз, шчыра скажу, першы раз чую, каб быў вось адмыслова гукавы тэатр, не візуальна, а гукавы. Да, і ці могуць туды мужчыны патрапіць? Самае галоўнае. Зараз адкажу на ваше пытанне. Гукавы тэатр узнік ужо ў працэсе нашай групы вакальнай, дзе мы пачалі вельмі шмат імправізаваць, дзе мы пачалі вельмі шмат цікавых рэчаў рабіць з гукам, з голасам. Гэта не зусім музыка ўжо, гэта ўжо больш. Гэта цэлы тэатр, які чалавек можа ўспрымаць увогуле закрыўшы вочы. І, у прынцыпе, мы хацім далей развівацца ў гэтым напрамку, рабіць спектаклі гукавыя, без зроку, толькі праз гук. То бок прыходзіш у тэатр, заплюшчваеш вочы, так кладзешся і адчуваеш так. Так? Вось Аліна сказала, што ты не спяваеш, да? Не. А вот увогуле ці існуюць людзі, якія не могуць спяваць? Пачакай, я раскажу цікавую гісторыю на гэты конт. Калі майму сыну было 3 гады, я вельмі хацела быць добрай мамай, намагалася і спявала яму калыханкі. Майму сыну было 3 гады, і ён мне такі кажа: «Мама, не спявай, чытай». Карацей, ён забіў ва мне ўсё. Але ж тут мусіць быць не толькі пра спевы, вось. Ну, дакладна. Не толькі пра спевы такія па нотах, можа быць, распяваць голас яно карысна, просто нават калі слыху няма, не? У любым выпадку гэта карысна. І у маёй практыцы, як наўчыцелькі спеву, не было ніводнага момента, калі чалавек не спяваючы не пачаў спяваць. То бок усе мае вучні пачынаюць спяваць. То бок не ўсё страчана ў мяне. Не, абсалютна. А да якога ўзроста можна вучыцца спяваць? Да любога. Абсалютна. Да мяне ходзяць абсалютна розныя вучні з рознага ўзроста. Да мяне нават ходзяць людзі, якія на 20% толькі слышаць. Глухія, амаль глухія людзі, і яны вучацца спяваць, ходзяць, і нават у іх атрымліваецца. Ведаеце, гэта проста такое шчасце, калі у мяне атрымліваецца з імі. Яны да слёз шчаслівыя ад таго, што ў іх атрымліваецца. Я, дарэчы, таксама вельмі люблю спяваць і спяваю ў самых незвычайных месцах. А вы ці любіце такую... А ў душы спяваеш? Да, усюды, і ў душы. Я як спяваю ў душы, дзеці кажуць: тата, заканчвай, бо нам трэба таксама ў душ патрапіць. Вось цікава, у вас такая практыка ёсць, или спяваеце вы для сябе, не веда, там неяк таемна? Таемна? Я адзінае, што заўважыла, я апошнім часам спяваю, калі пылесошу дыван, ці щось такое, не ведаю чаму, бо галосна, і я там магу шмат чаго цікавага да сябе прыдумаць. Вось мне, каб спяваць, мне патрэбны такі добры настрой, такі сапраўды бадзёры. Калі я сумная, і найчасцей у машыне, калі вельмі так, ведаеш, включыш музыку гучна, і тады і можна спяваць, калі ніхто не чуе. І, дарэчы, быў нядаўна таксама такі досыць смешны выпадак. Мы былі на канцэрце вольнага хору у Брусэлі. Падаецца, в Брусселі гэта было. І быў выдатны канцэрт, у меня быў такі ўзнёслы настрой. І я, канешне ж, ведаю ўсе гэтыя песні. І сидзела у другім радзе і спявала. А перада мной сидзела Марта Кос, гэта еўракамісарка ў справах пашырэння добрасуседства. І яна такая кажа потым мне пасля: «Я чула, вы цэлы канцэрт, увесь канцэрт так спявалі прыгожа». Мне так стала сорамна, тому што я разумею, што я фальшывіла. Але вось гэтая традыцыя спеваў, і асабліва харавых спеваў, вельмі папулярная ў балтыйскіх краінах. Часта Беларусь таксама называюць 4-й Балтыйскай рэспублікай. Вось ці ты думаеш, мы можам прышчапіць і сапраўды зрабіць харавыя спевы вось такім масавым спортам беларусаў і беларусак? Ну, было бы круто вельмі, каб было так. Але мне здаецца, што тут важны момант тое, што дазволіць сабе спяваць. Бо вельмі часта людзі самі кажуць: вось вы кажаце, я фальшывіла там. Мне здаецца, што не трэба ввогуле на гэта звяртаць увагі, бо калі мы вучым новую мову, напрыклад, мы ж таксама памыляемся. Ну і як можна навучыцца спяваць, не фальшывя і не рабіць памылкі пры гэтым? Мне здаецца, што трэба проста дазваляць сабе, бо вакал гэта такое же развіццё, як і ўсё астатняе, там вывучэнне мовы, там вучэнне на права, там яшчэ штосьці такое. То бок мне здаецца, што не трэба сабе нейкіх рамкаў. Трэба спрабаваць спяваць дуэтам, я думаю.
Я думаю, Анатоль, у нас з тобою тут будуть ще магчимості паспіваць з дуэтам і пагутарыць з дуэтам таксама. Дар'я, я абяцала складаныя пытанні. Вось нас глядзяць зараз людзі, які падумалі, добра, я зараз хочу пачаць спяваць. З чаго пачаць? Пачаць слухаць музыку. Вот так. Розную. Мне здаецца, што гэта першае, што патрэбна. Да мяне часам прыходзяць людзі, якія, ну, я іх пытаю, а што бы ты спела? Я нічога не ведаю. Ну і, канешне, калі чалавек не вучыцца, не слухае музыку, яму няма з чаго чэрпаць гэтую энергію музычную. І ён не ведае нават, што рабіць з гэтымі нотамі. То бок трэба слухаць шмат музыкі і класічнай, і эстраднай, і рок. Ну, ўсё, што заўгодна, што падабаецца, што нейкае, штосьці выклікае там у душы. Такі пачуцці. Так, першае, што гэта слухаць. Ну і спяваць разам. У нас ранішняя праграма, дарэчы, можа быць, ёсць якія-то практыкаванні, которые трэба рабіць вось з раніцы, менавіта з голасам, распяваць, там, не знаю, там, ла-ла-ла-ла, там. Мне здаецца, што спачаць лепей не з вакальнай гімнастыкі, а з дыхательнай гімнастыкі, бо як бы дыханне гэта найпершае, што павінна быць, калі ты спяваеш. Дар'я, пакажы, калі ласка, адно-два практыкаванні, каб зараз все нашы гледачы і глядачкі перад тэлевізарамі і перад сваімі экранамі, смартфонамі паспрабавалі паўтарыць і пачалі сваю працу з голасам такой свядомай уже сёння. А я магу стаць? Так, конечно. Ну, самае галоўнае, што павінна быць у вакале, гэта не перабіраць з дыханнем, то бок не рабіць вось вялікі вдох, так? Часта нам трэба всяго лишь... Я паспрабую разам з табой. Давай? Давай. Я зраблю вось гэты крок у неўтульнасць. Глядзі, каб нам спяваць, нам дастаткова вось такого вдыха. І выдох. А на выдохе мы робім трошки мышцай нашага жывата, просто падтрымліваем, каб нам, каб яны трымались. То бок... А цяпер, напрыклад, вось, гэта ўжо цікава. Я думаю, што наш гукач зараз проста вар'яцее ад такіх гукаў, таму, шановныя, прабачце. Але мы вучымся спяваць, і гэта вельмі сур'ёзная справа. І яшчэ адзін момант, які вельмі важна ведаць, што калі мы набярэм шмат паветра і пачнём спяваць, нашы звязкі схлопваюцца вельмі моцна. То бок, напрыклад, я магу зараз заспяваць? Можаш, конечно. Напрыклад, вось мы робім вялікі вдох, у нас там не атрымоўваецца нічога, разумееце? То бок у нас не атрымоўваецца абсалютна нічога, каб заспяваць. Вось я раблю зусім, я нават з вамі зараз размаўляю, доўга-доўга не раблю, потым і мне не трэба нічога, каб не вдохнуць нічога. Нам трэба вельмі мала паветра, каб спяваць. Мала паветра, але добрая тэхніка. Але добрая тэхніка, але гэта тэхніка вельмі хутка можа нарабіцца. Вось зараз у мяне не застаецца нічога іншага, як проста запісацца да Дар'і на заняткі і на наступны наш эфір паспрабаваць штосьці заспяваць. І калі-небудзь мы з табой разам можам так спець «Мы дыхаем зноў». Вельмі люблю, дарэчы, гэтую песню. Да, класная песня. Так што ёсць у нас ужо ідэя. Дзякуй вялікі, Дар'я, рэаліці-шоу. Я думаю, што все ж таки дзеля таго, каб нашыя гледачы зацэнілі, все ж таки трошки працы нам яшчэ патрэбна. Можна зрабіць нейкую фабрыку звёзд. Я думаю, што у нас ёсць такія магчымасці. Гэта быў пітчынг праекта. Даша, дзякуй вялікі, што завітала ў студыю. Я спадзяюся, шаноўныя гледачы і гледачкі, што вы паспрабуеце працаваць з голасам. А што найменш, заспявайце сёння нейкую сваю улюбёную песню. Дар'я Новік, спявачка, акторка, кіраўнічка вакальнай школы. Дзякуй велізарнай, што далучылася да нас. Сёння завітала і разбудзіла, сапраўды нас абудзіла сёння. Дзякуй вялікі. Ну што, зараз мы працягнем наш эфір не менш цікавай і натхняльнай гісторыяй. Маем на ўвазе, што... Як выглядалі нашыя продкі? Што яны насілі, якім чынам гэта было зроблена? Як гісторыя ўплывала на моду, а мода на гісторыю? У эфіры праграма «Нітка зорка». Мяне завуць Кацярына Ваданосава, я ўмею шыць, вышываць. А яшчэ я гісторык і з радасцю падзялюся з вамі сваімі ведамі пра густы і эстэтычныя перавагі папярэдніх пакаленняў. І сёння мы пагаворым пра сапраўдную пярліну беларускага традыцыйнага мастацтва – калінкавіцкі строй.
Вы, напэўна, ведаеце, што зусім нядаўна з друку выйшла кніга, якая называецца «Экспедыцыя Вацлава Ластоўскага 1928 году. Захаваная спадчына». У кнізе сабраныя фотаздымкі, зробленыя падчас трывання экспедыцыі Ластоўскага і змешчаныя ў адмысловым альбоме. Доўгі час у СССР ніхто нават не мог узгадваць пра гэты альбом, таму што падчас Другой сусветнай вайны яго вывезлі ў Лондан, дзе ён доўгі час захоўваўся і зараз захоўваецца ў Скарынаўскай бібліятэцы. І часам мне вельмі шкада і балюча, што калі я займалася аднаўленнем свайго калінкавіцкага строю, у маім ужытку не было гэтай кнігі, таму што тут, па сутнасці, энцыклапедыя тагачаснага жыцця. Ты можаш выбраць любы фотаздымак, расшыфраваць вышыўку на ім і аднаўляць свой строй. А яшчэ для мяне асабіста вялікую каштоўнасць прадстаўляе тое, што людзі тут жывыя, яны натуральныя, яны арганічна існуюць у сваім сусвеце. Кабеты усміхаюцца, яны не баяцца, яны не змушаныя, яны усведамляюць уласную прыгажосць і прыгажосць уласных строяў. І ніхто, напэўна, не ведае, што пройдзе літаральна некалькі гадоў і вынікі экспедыцыі будуць абвешчаныя шкоднымі, усе гэтыя фартухі, выкшталцоўныя кашулі будуць адкінутыя і спаленыя ў печках, а фотограф Тэадор Гамальжыян-Гальмады знікне без вестак, а сам Ластоўскі будзе пакараны смерцю. Не бойцеся, усё будзе добра. Я не баюся. Толькі не глядзіце, калі ласка, на Вацлава Юстыновича, а глядзіце на мяне, альбо вось там на дрэва. Цудоўна. Так, і рукі трымайце так, нібыта вы вышываеце. Ага, цудоўна. І кадр. Вёска Ламавічы маладзіца ў святочным строі, у кашулі з крызай. Дзякуй, Кацярына. Можа, калі-небудзь твае дзеткі будуць гэтыя здымкі ў кніжках разглядаць. Дай Боже. Вацлав Юстынович, давайте фото на памяць, каб праз 100 год нашчадкі пабачылі. Итак, посміхаемся. Якія вы прыгожыя! Вось сапраўдныя беларусы, самыя прыгожыя людзі на зямлі. Канешне ж, гэта была Нітка Зорка і Кацярына Ваданосава. І карыстаючыся момантам, хачу павіншаваць Кацярыну і ўсю каманду гэтага тэлепраекта Нітка Зорка з намінацыяй на прэмію Багушевіча. Але гэта не адзіны белсатаўскі праект, які ў шорт-лісце гэтай прэміі. Таксама вы са Скарынай Цімохакадовіч, прывітання, вельмі ганарымся з вамі. Вамі вы робіце неверагодную працу. А вось тут ужо да мяне далучыўся Андрэй Сульжыц. Хаця скарыстаюся момантам і нагадаю, што глядзець гэтыя праграмы, асабліва Нітку Зорку, вы можаце на Белсат Хістары, што аўторак а 21:30. Андрэй, вітаю цябе. Прывітанне, Аліна. Я бачу, што ў цябе тут вельмі шмат захапляльных рэчаў з інтэрнэту для нас. Раскажы-ка. Добрай раніцы, дарагія беларусы. Адмыслова для вас я прачнуўся і паглядзеў усё, чым вы дзеліцеся ў сацыяльных сетках, у Інстаграм, Тэлеграм, Фэйсбук, Аднакласнікі, может быть, ВКонтакте и так далее, и подобрал основное, чым вы делитеся, что публикуете и про что размаўляете. И пачынаем мы з Маладэчна. Па-першае, мы вітаем усіх, хто глядзіць на гэтага слаўнага гарадочку. Маладэчынцы, прывітанне. Прывітанне напішыце ў каментарах, ці вы з Маладэчна, а калі не, то з якіх гарадоў іншых напішыце. Нам вельмі цікава, дзе нас глядзяць зараз. Спадзяюся, у Маладэчна нас глядзяць таксама. Землякі, прывітанне. Да рэчы, Маладэчна ці Маладзечна? Ну, маладэчынцы кажуць Маладэчна, наколькі ведаю. Прынамсі, раней. Ну, добра. Вось напішыце, як вы лічыце, як правільна, таму што вось ёсць сумневы. Ну, дарэчы, будзе цікава пачытаць, а праз хвілін 15-20 я яшчэ і прачытаю гэтыя каментары. Маладэчынцы, калі ласка, прыходзьце ў каментары. Такім чынам, маладэчынцаў здзівілі цэны на шышкі. На шышкі? На шышкі. Ніхто нават не ведае, што не прадаюцца. Не ведаю, хто пра што падумаў, але тут размова пра звычайныя, зялёныя, елачныя шышкі. Такія вось прадаюць у Маладэчна. Мяркуючы па пасту з тык-току, каштуюць яны, вось што здзівіла маладэчынцаў, 30 рублёў за мех шышак. 30 рублёў за мех шышак. Цікава, ці карыстаюцца яны попытам, цікавіцца непасрэдна сам аўтар гэтага відэа.
Ну, карыстальнікі пачалі, зразумела, актыўна каментаваць в тиктоку. Як можна іх выкарыстаць? Вось, я вось зараз думаю. Першае, што прыходзіць у галаву, то, што можна ў кагосьці шпуляцца гэтымі шышкамі. Ну, может быть, шпуляция, я не ведаю, может быть, можно робить некие гарбаты, может, не в сельской господарстве. Абсолютно идей нема никаких, не то, как у меня, ці у тебе, нема идея у нават у тых, хто гэта все каментуе. У мяне шышкі асацыююцца з адным, што звычайна у нас вось у бацькоў у хаце растуць сосны, і трэба іх штодня было гэтай шышкі збіраць, такія, ведаеш, вёдры гэтых шишак і выносіць у лес, таму што яны падалі бясконца проста. Ну так вот, Алена, і уяві, 30 рублёў ось за такі вялікі мех. Я могла бы нормальны бізнес зрабіць. Так может быть, мы не тым займаемся, чым трэба? Я думаю, мы займаемся тым, чым трэба. Расказвай далей, што ты там яшчэ знайшоў. Ідзем далей, а вернее, едзем. Вось такі аўтамабіль заўважылі на дарогах Беларусі. Аўто як бы звычайны бусік, але не зусім. Яна ехала вуліцаю і моцна дымела. Што там дыміць унутры, навошта там прывареная вось гэтая труба, задаваўся пытаннем аўтар відэа, але так да адказу і не прыйшоў. Як не прыйшлі да адказу, навошта гэты дым з машыны і каментатары? Буржуйка ці што там? Можа быць буржуйка. Справа ў тым, што АЭС ніяк запусціць не могуць, абаграванне аўтамабіля электрычнае можа быць, ну, як бы дарагое, то для абагравання, можа, сапраўды людзі б ставілі буржуйку. Тэслу мы ігнорым, таму не, абсалютна, але вось такую буржуечку, гэта такі, ведаеш, спецбеларускі праект. Новая кліматызацыя і абагравання ў машыне. Наколькі бяспечна, трэба было б, конечно, з пажарнікамі спраўдзіць. Так, трэба спраўдзіць. Яшчэ таксама каментары пішуць пра тое, што, можа быць, это асобная маршрутка для тых, хто паліць, і паліць даволі шмат. Ну і па-другое, все-таки кожны раз, кожны тыдзень на капеечку, на дзве, кожныя 2 тыдні даражэе бензін. І, можа быць, нейкі беларускі умелец проста ўзяў і перавёў сваю машыну на дровы. Ну, гэта таксама цікавая ідэя, трэба запатэнтаваць, але адзінае, што тады да такой машыны трэба яшчэ прычэп дроваў, каб можна было ўсё ж такі кудысьці даехаць. Ну, я думаю, што ў наступным відэа праз тыдзень мы і пабачым машыну, якая дыміць, а ззаду акурат і вязе за сабой дровы. Ідзем далей да Бабруйска. Што ў нас там адбылося? Камітэт дзяржкантролю правядзіў правяранні магазінаў у Магілёўскай вобласці. Ну і знайшлі стандартныя там праблемкі. Да прыкладу, там кошты на садавіную гародніну былі завышаныя ўдвая, а самі вот гэтыя фрукты былі такія ўжо, можна сказаць, трошку прытомленыя. А цяпер на экранах пірожныя. І ведаеце, што з гэтымі пірожнымі не так? Все справа тым, што ў адным з магазінаў у Бабруйску тыя пірожныя былі пратэрмінаваныя на 60 дзён. Уявіце сабе, за 60 дзён маглі з'явіцца нейкія зусім іншыя формы жыцця ў гэтых пірожных. Я думаю, напэўна, з'явіліся. Галоўнае не завесці такія новыя формы жыцця ў сябе ў сярэдзіне. Таму трэба вельмі асцярожна глядзець. Я заўсёды, дарэчы, калі купляю прадукты, гляджу на дату спажывання, бо неаднойчы здарылася, што прадукты былі сапраўды пратэрмінаваныя ў крамах. Слухай, 60 дзён, это можа быць новая форма жыцця. У гэтай навіне, каб было весялее, можна бы просто паразмышляць, як это магло быць. Пра вот тое, што яны пратэрмінаваны на 60 дзён, можа, паведаміў сам медавік. Яны прыйшлі ў магазин, і сам медавік кажа, што сапраўды на 60 дзён ужо пратэрмінаваны, а вось карзіначкі з грыбамі і трубачкі. Толькі на 59. Толькі на 59, але іх зараз тут няма, яны в малочным аддзеле з дзяўчатамі. Самі схадзілі, сваімі ножкамі. Так. Ну і на завяршэнне, зноў-такі, ідзем у магазин. Ходзяць чуткі, што ў краме можна набыць тавар менавіта за тыя грошы, якія ўказаныя на цэнніку. І вось у магазине ёсць такая вот справа, цукерачкі беларускія за 0 рублёў 0 копеек. Ось такі кошт указаны на цэнніку. Беларусі падзяліліся відэа, як у адной з крам натрапілі на такі нерэальны атракцыён шчодрасці. Ось такая у нас ці хтосьці паспрабаваў набыць гэтай цукерачкі, атрымалася? На жаль, вось мы не ведаем, ці атрымалася когосьці набыць. Я думаю, што калі у чалавека была купюра в 0 рублёў 0 копеек, то тады можна было бы. Так. Андрэй, ты ведаеш, які сёння дзень? Ох, мамачкі. Акрамя таго, што сёння 22 сакавіка. Субота. Субота. А яшчэ сёння дзень таксіста. О, мае віншаванні. Ой, і мае віншаванні, дарэчы, сёння з раніцы я ўжо скарысталася, едучы на працу. Дарэчы, дзень таксіста з'явіўся таму, што яшчэ на пачатку 20-го стагоддзя ў 1907 годзе ў Англіі выехалі першыя таксоўкі. Я вось думаю, як мы маглі выглядаць першыя таксоўкі прыкладна ў маёй роднай гародні ў той час. Напэўна, такі павозкі з конямі, а там ужо былі сапраўдныя машыны, якія мелі лічыльнікі, вось колькі колы праехалі, трэба было заплаціць столькі за праезд. Так што вось бачыш, як даўно, якая дрэўняя, старадаўняя гэта прафесія. Таксоўшчык. Слухай, у нас акурат праграма ранішняя,
таксісты любяць ранішнія праграмы, бо яны ўжо працуюць. Но чым не нагода, але ў іх столько радыё, завесці яшчэ і радыё Белсат. Радыё Белсат, і я думаю, што гэта таксама добрая нагода паразмаўляць з адным з таксоўшчыкаў за жыццё. Вы ведаеце, што таксоўшчыкі гэта хіба што найлепей паінфармаваныя людзі, бо калі прыязджаеш і пачынаеш размаўляць, то яны заўсёды могуць табе расказаць літаральна ўсе навіны. Таму глядзім і слухаем таксоўшчыка і радыё Белсат. Меня зовут Чашевик Денис. Я заехал з Беларусі ў 2020 годзе пасля правакацыі з айфоном. Міліцыянт пераапрануты спрабаваў мне прадаць айфон за 10 рублёў за шкляначку водачкі. Быў вымушаны выехаць, забраў сям'ю. Ну і з 2020 года жыву ў Беластоку. За некалькі год у Польшы я паспрабаваў некалькі прац, але спыніўся на таксоўцы, бо у таксі у мяне вольны графік, я сам сабе начальнік. Ну і так сталася, што праз некалькі месяцаў пасля таго, як я прыйшоў на чужую фірму, я адкрыў сваю дзялальнасць і працую цяпер увогуле сам на сябе. Я працую ўжо 1,5 гады ў таксоўцы. Першы час было цяжка псіхалагічна. Я думаў, што трэба добра размаўляць па-польску, але як пачаў, то праз буквально тыдзень-два стала лягчэй і гэтыя ўсе страхі адышлі. Ну, з незвычайных рэчаў, якія вазіў як перадачы, то гэта пачка пельменяў, 3 кілаграмы, паездка 20 злотых была. Тыя пельмені, можа, танней яму выйшлі. Звычайна пытаюцца адкуль? З Беларусі ці з Украіны. Звычайна пытаюцца адзін тут ці з сям'ёй. Калі расказваю, што жонка з дзецьмі, што жонка працуе, то палякі выказваюць павагу да такіх людзей, якія прыехалі і не сядзяць на пасобях. Все свои выдатки я оформляю на фактуру, передаю бухгалтеру, плачу за себе податки, плачу за себе ЗУС и ведаю, что праз некалькі гадоў да мяне пытанняў о падаткавай Польшы не будзе. Шмат беларусаў прыязджае ў Польшу, шмат робіць полулегальна, выкарыстоўваючы нейкія шэрыя схемы. Але тыя, хто выехаў па палітыкі, тыя, хто не можа ў дадзены момант вярнуцца дадому, яны павінны працаваць легальна, каб праз пару гадоў іх не было пытанняў ад польскіх уладаў і каб да іх ставіліся з павагай. Сапраўды, павага ў жыцці для нас вельмі важная. Гэта быў сумленны беларускі таксоўшчык у Польшчы. Спадзяюся, што можа хтосьці з вас калісьці карыстаўся ягонымі паслугамі. І, магчыма, ужо сёння ён пачаў сваю раніцу і вязе куды-небудзь сваіх пасажыраў. Я, дарэчы, люблю сама вельмі зранку ганяць на машыне, калі такі, ведаеш, пустыя вуліцы гораду. Дарэчы, таксістыкі, ўсе людзі вельмі любяць пахвалу, таму хто сёння будзе карыстацца паслугамі таксі, не забывайцеся іх павіншаваць. Я ехаў сёння сюды на працу, кажу, дарэчы, сёння дзень таксіста, са святам. Ён такі шчаслівы, падзячыў, паехаў. Ну, я думаю, што хорошы дзень. І 5 зорачак у аплікацыі, да. конечно. А вы з чаго пачынаеце сваю раніцу? Вось наша недаўняя госця Дар'я раіла пачынаць з практыкаванняў для дыхання. Які у вас самы любімы занятак? Раскажыце, калі ласка, у каментарах да нашай трансляцыі. Мы чакаем вашых адказаў. Анатолий, вось хочу тебя запытаць, ці ты ведаеш пра дзень святога Патрыка і ці калісьці у тебя быў шанец адсвяткаваць, вось як такі сапраўдны беларускі ірландзец? Ну, я, конечно, чуў там, што Ірландыя, святы Патрык, там, значыцца, зялёны колер, трылічнік, піва, але вот, ну,
па-сапраўднаму так я ні разу, дарэчы, яшчэ і не святкаваў. Я таксама, дарэчы, не святкавала, таму я думаю, гэта добрая нагода разам паглядзець, як ва ўсім свеце адзначаюць дзень святога Патрыка. Пра гэта наш матэрыял. Зялёныя рэкі і мора піва. Мільёны ірландцаў, людзей з ірландскімі каранямі і проста аматараў павесяліцца адзначылі дзень святога Патрыка. У Чыкага традыцыйна пафарбавалі ў зялёны колер раку. У Дубліне, Бостоне, Нью-Йорку прайшлі маштабныя парады, а знакамітыя будынкі па ўсім свеце падсвяцілі зялёным. Сімвалы свята – канюшына, капелюшы лепрэконаў і, вядома, ірландскае піва. Прыемна бачыць людзей з розных куткоў свету, якія збіраюцца разам, святкуючы ірландскую культуру і хочуць быць удублены разам. Нішто не параўнаецца з гэтым. Сёння ўвечары шмат гінеса. Раскажыце нам пра планы. Ну, раскажыце пра планы. Планы піць. Не, ёй забаронена піць, яна занадта маладая. Аднак гэты хлопец будзе піць. Я вып'ю піва. Так. Якое піва у вас любімае? Мне падабаецца нью-йоркскае піва, тут цудоўнае піва APA. А вы? Я не п'ю. Напэўна, я адзіная ірландка, якая не п'е. Марш друідаў у Лондане. 20 сакавіка чальцы ордэну друідаў прайшлі шэсцем па брытанскай сталіцы, каб адзначыць дзень вясновага раўнадзенства, момант, калі дзень роўны ночы. Як і належыць брытанцам, сябры ордэну пачалі сваю акцыю ад пабу, завяршыў жа шэсця рытуал на Тауэр-Гіл каля царквы ўсіх святых. Друіды – гэта паганскі рэлігійны ордэн, які ўзыходзіць да кельцкіх часоў Брытаніі, ды заахвочвае развіваць духоўнасць праз яднанне з прыродай. Дзень вясновага раўнадзенства – гэта партал жыцця. Большасць людзей думае, што прырода – гэта нешта вонкавае, але прырода ўнутры нас. Прырода – гэта тое, што ўнутры вас, вашай сілы і магчымасці. Прырода – гэта ўсё. Таму сённяшняй цырымоніі мы проста хочам аддзячыць прыродзе за нашае жыццё. Сабачы абстракцыянізм. Выхаванцы кракаўскага прытулку для бяздомных жывёлінаў на адзін дзень зрабіліся сапраўднымі мастакамі. 5 сабак узялі ўдзел у незвычайным майстар-класе ды намалявалі карціны сваімі языкамі. Памагатыя чатырохногіх мастакоў наносілі фарбы на палатно ды пакрывалі плёнкаю, на якую змяшалі любімыя прысмакі творцаў. Некалькі спрытных рухаў языком і шэдэўр гатовы. Кожны сабака намаляваў 2 карціны. Адну адправілі на аукцыён, грошы з якога пойдуць на падтрыманне кракаўскага прытулку. Другі твор дастанецца будучым гаспадарам сабак, бо чатырохногія мастакі працягваюць чакаць свайго новага дому і свайго чалавека. Шановны, я думаю, што мы спрабаваць такой абстракцыянізм не будзем, правда? Ну, але гэта была вельмі цікавая навіна. Я падумаў, калі людзі не будуць маляваць, то ўсё дадуць штучнаму інтэлекту, то чалавецтва выратуюць сабачкі, которые здольныя маляваць карціны сваімі языкамі. А вось ведаеш, я мару пра тое, каб нашыя традыцыйныя беларускія святы таксама ахапілі ўвесь свет. Уяўляеш сабе, увесь свет скача праз вогнішча ў нашай купале, альбо гукае вясну, і все там у Балівіі, недзе ў Злучаных Штатах, у той же Ірландыі, але так па-нашаму, па-беларуску. Чаму ты думаеш, што гэта не адбываецца? Беларуская дыяспара ёсць па ўсім свеце, і ў Амерыцы, і ў Аўстраліі, і так далей. Трэба, дарэчы, даведацца, ці там святкуюць купальня. Гэта хорошая навіна. Святкуюць і гукаюць вясну таксама, а вельмі хутка будзем таксама святкаваць і Дзень волі. Больш пра гэта распавядзем у нашай праграме ўжо заўтра. Нагадаю, шаноўныя, што вы глядзіце раніцу з Белсатам, а ў нашай студыі ўжо госць, які засумаваў крыху на канапе. Станіслав Салавей, прывітанне, Станіслав. Станіслав, намеснік прадстаўніцы па сацыяльнай палітыцы аб'яднанага пераходнага кабінета па пытаннях аховы здароўя. Але да нас Станіслав завітаў менавіта як доктар. І першае пытанне такое. Вось мы размаўляем сёння пра вірус папіломы чалавека. Наколькі гэта ўвогуле небяспечная такая з'ява, небяспечная, хвароба, небяспечны вірус?
Ну, гэта залежыць, дзе вам пашчасціць, не пашчасціла нарадзіцца. Калі мы кажам пра краіны заходняй Еўропы, то цалкам уже не такая небяспечная сітуацыя, як, напрыклад, у Беларусі. Бо вакцынацыя пайшла, так, гадоў 20-30 трывае, таму невялікая ўжо праблема з гэтым вірусам. Калі мы кажам пра тых, хто не атрымаў вакцыну, вось тут пачынаецца ўжо пытанне. Гэта можа вызываць пэўныя віды рака. Найбольш распаўсюджаны варыянт — это рак шэйкі маткі, але ёсць і рак мужскіх палавых органаў, анальнага каналу і ротаглоткі. Плюс зараз шмат прац наконт страты цяжарнасці ў жанчын і мужского бесплоддзя, павязана з гэтым вірусам. І, на жаль, гэта тое, чаго няма лекавання увогуле. Няма лекавання, але вось падобна з'явілася навіна, што даследчыца з Мексікі змагла на 100% пазбавіць жанчыну ад віруса гэтай папіломы. Нейкая фотадынамічная тэрапія. Вось ці сапраўды можа ёсць у гэтым нейкае выратаванне ад гэтага віруса? Выратаванне ёсць толькі ў вакцынацыі. Калі казаць пра фотадынамічную тэрапію, гэта сапраўды цікавае даследаванне. Там каля 30 жанчын, калі я не блытаю, было пра лекаванне. То есть тэрапія гэта вельмі цікавае, то есть сутнасць у тым, што мы выкарыстоўваем некую рэчыва, якое скапліваецца толькі ў клетках заражоных вірусам, і потым іх аблучае апределённым святлом, вызываем рэакцыю толькі ў гэтых клетках. Гэта, умоўна кажучы, таргетная тэрапія. То есть можна прывесці прыклад рака шчытападобнай жалязы, калі мы даём радыактыўны ёд, і ён купіцца толькі ў клетках, якія з'яўляюцца з гэтай пухлінай. Гэта атлічны досвед, але як гэта спрацуе ў доўгу, мы не ведаем. То есть па гадоў 5-10 мы зможам ацаніць вынікі. То есть добра, што яны пазбавіліся ад віруса. Добра, што яны там знізілі рызыку па рака шэйкі маціцы. Але які у гэтых жанчын будзе рызыка па страты цяжарнасці. То есть налічча дысплазіі, то есть калі патрапляе вірус, калі арганізм з імі не здолеў справіцца, па-першае, ідзе дысплазія, то есть клеткі змяняюцца трошкі, потым уже можа выйсці на рак. Можа не выйсці. Дысплазія ўжо гэта фактар рызыку страты цяжарнасці. Гэта ўжо дрэнна. Хірургічнае лекаванне яшчэ больш павялічвае і іншае. Таму лепш вакцынавацца, і, на шчасце, Мінахова здароўя у прошлым годзе такі ўключыў вакцынацыю у шчэпленне ў календар прывівак. То бок абавязкова можна, ці па жаданні? На жаль, толькі, па-моему, во Францыі прынялі закон, які ставіць пад ахову здароўя дзіцем вельмі пад дзіўным поглядам. Калі бацькі адмаўляюцца без медыцынскіх прычын ад шчэплення дзяцей, то гэта яны ставяць дзіця ў рыск. У нас, у астатніх краінах, гэта толькі бацькі вырашаюць, ці будуць яны шчапіць дзіця, ці не. Па мне абавязкова, але... А вось дарослым, ну ладно, дзеці. Не, пачакай, не, тут вельмі істотна, каб менавіта дзяцей. Вось Анатолій. Дзеці не правіліся, мяне не правівалі, што рабіць? Калі мы кажам з пункту гледжання дзяржавы, дарослага бессэнсоўна шчапіць, бо гэта дорага. То есть, калі мы будзем глядзець па гадам, у 12-13 гадоў у дзяўчынкі гэта 86-87% эфектыўнасці. У 15-16 гэта ўжо пачці ў 2 разы менш. Але яно ўсё роўна працуе. То есть, калі мы кажам з пункту гледжання здраваахранення сістэмы, дарослага шчапіць мала сэнсу. Калі мы кажам пра асабістае жыццё, надо шчапіцца. То есть, ёсць праца, якая паказвае зніжэнне рызыку рэцыдзіва на цяжкую дысплазію, але пасля хірургічнага лекавання шчэплення. Але каб пазбегнуць аднаго рэцыдзіва, трэба 45 з паловай жанчын прычапіць. То есть гэта, на жаль, дорага, але шчапіцца ўсім і мужчынам, і жанчынам. Ёсць зараз працы, якія вывучаюць, ці атрымаецца вылікаваць мужское бесплоддзе, павязанае з ВПЛ, вірусам людзіны, праз шчапленне. То есть шчапіцца трэба ўсім, але кошты, на жаль, гэта ўсё ўпіраецца ў кошты. Добра, пра фотадынамічную тэрапію паразмаўлялі, пра прышчэпкі паразмаўлялі. А што рабіць, калі ў чалавека ёсць ужо гэты вірус? Вось даросламу чалавеку, куды яму ісці, куды яму кідацца, мазацца мазямі нейкімі, там, ісці да лазера? Боль, нічога нельга рабіць. Калі няма праяў гэтага віруса, няма там папілом, кандзілом, няма дысплазіі, нічога не патрэбна лечыць. Няма ніводнага лекавання, кроме шчаплення. То есть прышчапіцца, да, гэта павялічвае шансы, што вірус будзе элімінаван з арганізму,
Але калі мы кажам пра тое, што нейкія там імунмадулятары, таблеткі, вітаміны, іншае, не, гэта нічога не спрацуе. Лікаваць толькі захворванне, не сімптомы. Больш за такой дысплазія лёгкай степені увогуле не трэба лікаваць. У нас вельмі агрэсіўнае акушэрства, на жаль. А вось калі у мяне, напрыклад, ёсць гэты вірус, няма нейкіх формаў, папілому і гэтак далей, ці гэта азначае, што я таксама магу кагосьці заразіць, правда? Так, калі мы берем аналіз і мы бачым у аналізе як ПЦР з умоўна кажучы, пра жанчыну шэйкі маціцы, і мы там бачым актыўны вірус, гэта, верагодна, вы можаце кагосьці заразіць, калі у вас гэта ёсць. І наколькі я ведаю, што амаль 80% насельніцтва нашай планеты ўжо мае гэты вірус. То бок ёсць надзея агулам, што мы неяк з гэтай эпідэміяй віруса папілому. Прама зняла пытанне з языка, хацеў пра чорная воспа, поліэміеліт. Гэта тое захворванне, якія чорная воспа ўвогуле знікла, поліэміеліт амаль знік. Гэта тое, што мы уже чалавецтва змагло прадолець праз шчапленне. Таму шчапленне, у нас зараз няма эпідэміі па корі, па краснухі, па дыфтэрыі. То есть, можам, калі гэта будзе масавая праграма вакцынацыі. То есть, гэта праблема застаецца ў такіх краінах, не вельмі маючых рэсурсы, і ці калі насельніцтва вельмі напугана, потому што шчапленні, на жаль, былі працай даследавальнікаў, якія пыталіся паказаць, што гэта шкада, што гэта вызывае бесплоддзе, чыпы і іншае. Хаця проста асобнае пытанне, калі нехта ізабраце шчапёнку, якая зробіць жанчыну бесплоднай, гэта будзе, аземпік будзе недзе там у старане стаіць. То есть просто калі мы глядзім на падлеткаў, яна стане бесплоднай, гэта жах. А паглядзіце на 43-гадовую жанчыну з 3-2 дзецьмі, і ім говорим, одно шчапленне, і у вас уже не будзе неабходнасці праблемы няма. Так, і ж гэта просто золотая жила. То есть 2+2. Была одна праца, яна нават была апублікавана у навучных журналах, але потым атозвана, бо там был, то не можна даказаць, гэта было спецыяльна, ці гэта просто глупства таго, хто гэта зрабіў, якая показала зніжэнне фертыльнасці ў жанчын пасля шчаплення. Але праца была з памылкай такога ўзроўню. Прыходзіць дзяўчына, у вас есть шчапленне? Так, есть. Добра, есть дзеці? Не. Бесплоддзе. Кантрацэпцыя, ці ўвогуле вы жадаеце? Не, гэта ўвогуле не спрашвалась, і получыўся скос. Гэта было ў Злучаных Штатах. Тое насельніцтва, якое ў больш неблагапалучных раёнах жыве, якія не ахвачаны нармальна аховай здароўя, на жаль, маюць праблему падлеткавых цяжарнасцей. Гэта праблема. Таму у іх, сапраўды, няма прышчэпкі, ёсць дзіцё. Але гэта ж ніяк не адказвае. Больш таго, потым былі апублікаваны іншыя артыкулы, якія паказалі, што ніякага ўплыва на фертыльнасць не мае, а вось зніжэнне страт цяжарнасці сапраўды працуе. Станіслав, майму сыну 14 гадоў. Рабіць. На любое ваше пытанне шчапіць. Вам шчапіць, мне шчапіць, усім, хто в этой студии шчапіць. У Анатолія 6. І папілома вірус чалавека, значыць, гэта все-таки вельмі сур'ёзная праблема. У адным шэрагу з чорнай воспай і іншымі... Калі мы будзем параўноўваць з чорнай воспай, яна все-таки забіла людзей больш, але для Беларусі, калі я не блытаю зараз статыстыку, каля 200 жанчын у год уже паміраюць праз рак шэйкі маціцы. То есть больш жанчын хваруюць, але ўжо паміраюць по 200 жанчын у год. Калі мы можем выратаваць нават аднаго чалавека, гэта ўжо добра. А тут мы кажам сотні. Я ўжо маўчу пра рак анальнага каналу, пра ротаглоткі, пра страценыя цяжарнасці. І у нас ёсць тое, што гэта дазволіць ліквідаваць. Таму... Добра, вялікі дзякуй, Станіслав. Я думаю, што ўдалося нас пераканаць табе, што все-таки папілома вірус гэта вельмі небяспечная з'ява і небескрыўная. Трэба прышчапляцца, трэба звяртаць увагу на сваё здароўе. З намі быў доктар-гінеколог Станіслав Салавей. Шановне гаспадарства, я не спынюся пераконваць, што не трэба проста рабіць прышчэпкі, а што беларуская мова гэта таксама вірус, але ў добрым сэнсе слова. І таму вось зараз Віктор Шукіловіч заразіць нас гэтым вірусам беларускай мовы. І ўжо зараз прапаную вам матэрыял з праграмы «Мова на нова». БНР нарадзілася ў Купалаўскім тэатры. Менавіта ў гэтым будынку ў снежні 1917 года праходзіў першы ўсебеларускі з'езд.
дзе беларусы абмяркоўвалі сваю будучыню і выбіралі сваё палітычнае кіраўніцтва. І хоць гэты з'езд быў разагнаны бальшавікамі, лідары, вылучаныя на ім, склалі пасля касцяк кіраўніцтва Беларускай Народнай Рэспублікі. Цікавы факт. З'езд цягнуўся ажно 12 дзён. Некаторыя мінчукі пачалі публічна абурацца, што тэатр заняты, і яны не могуць паўнавартасна жыць культурным жыццём і глядзець спектаклі. Пасля разгону з'езда сітуацыю ўратавалі менскія чыгуначнікі, якія прынялі дэлегатаў у сваім лакаматыўным дэпо і абаранялі іх ад бальшавікоў. Чыгуначнікі былі сур'ёзным грамадскім класам, і бальшавікі іх пабойваліся. Калі наступалі немцы і бальшавікі пачалі ўцякаць, чыгуначнікі перакрылі рэйкі і запатрабавалі выплаціць заробак за 3 месяцы, а цягнік з галоўным бальшавіком Ландарам і ўвогуле перакулілі. БНР атрымала крэдыт ад Украіны. У маладой дзяржавы, натуральна, былі праблемы з фінансаваннем. Спачатку БНР існавала за грошы, якія менскія чыгуначнікі адбілі ў бальшавікоў і не далі вывезці. Аднак пасля сродкі былі канфіскаваныя немцамі. І тады на дапамогу БНР прыйшла Украінская Народная Рэспубліка, якая вылучыла нам крэдыт у 4 мільёны карбованцаў. Гэтыя грошы пайшлі на адкрыццё замежных прадстаўніцтваў, выданне прэсы, дапамогу школам, прытулкам. Большую частку сродкаў перавялі ў банкі. Пазней, паводле просьбы савецкай Расіі, гэтыя грошы былі замарожаныя, і БНР не змагла скарыстацца іх рэштай. Межы БНР не супадалі з сучаснымі межамі Беларусі. Трэцяя ўстаўная грамата, прынятая ў ноч на 25 сакавіка 1918 года, так акрэслівала тэрыторыю рэспублікі. Беларуская Народная Рэспубліка павінна абняць усе землі, дзе жыве і мае лічбенную перавагу беларускі народ. А ласне Магілёўшчыну, беларускія часці Меншчыны, Гарадзеншчыны з горадняй, Беластокам і іншымі, Авіленшчыны, Віцебшчыны, Смаленшчыны і сумежных часцяў суседніх губерняў, населеных беларусамі. Згаданая трэцяя ўстаўная грамата была прынятая ў будынку на сённяшняй вуліцы Валадарскага. Тады яна была Серпухоўская, у Менску. Там цяпер знаходзіцца вядомая Чабурэчная, дзе патрыёты шмат гадоў 25 сакавіка збіраюцца і адзначаюць памятную дату. Было некалькі спробаў павесіць на гэтым будынку памятную шыльду, але штораз улады не давалі на гэта дазволу. Ну і дагэтуль 25 сакавіка святкаваць у Беларусі не пажадана, але тым не менш у нашым сэрцы гэтае свята заўсёды. Больш пра гэта будзем гутарыць. Я ўпэўненая заўтра, таму што большасць беларусаў ва ўсім свеце выйдуць пад бела-чырвона-белымі сцягамі і прыгадаюць усім нам, чаму для нас важны дзень волі. А я нагадаю, што мову на нову, вось гэта нашу абсалютна цудоўную праграму, якая не проста пра беларускую мову, а агулам пра наш беларускі вайб і жыццё, можна паглядзець на нашым канале у сераду а 21:30. А таксама гэту праграму можна паглядзець на YouTube-канале Белсат Лайф. Дарэчы, гераіню нашага наступнага сюжэта, но вы таксама маглі раней бачыць у інтэрнэце. Блогерка Александра Ханевіч сваю раніцу пачала з нашай здымачнай групай. Договорено мне зрабіць сёння массаж. Иду, и уже время, час подходит. Сёння я пришла на массаж твару до нашей белорусской девчонки. «27 сакавіка мне исполнится 73 годы. Я вышла от косметолога, вельмі задаволеная. Жыццё у 73 не кончается. Яно не починается, але продолжается. И хотела бы, чтобы жили бы так все белорусы.
Гэта самы знакаміты рынок у Беластоку. Тут можна купіць усё ад А да Я. Земнякі, то гэта по-беларускі бульба. Сегодня приехала на рынок со своими сябрами поглядеть, что тут можно купить. Праз пару дзён тут будет выстава раслин. Тое ўсё гаспадарскае. Люди продают свое. О, якая добрая бульбачка. Я купляю часто на рынку бульбачку лепшая, чем у склепах. И не горш за белорусскую. О! Вельмі добрый бачок, слонинка, и уши можно, и полиндвицу, и индюк. Выбор, что хочешь. Летось было тут шмат и белорусских товаров. Это привозил кто-то, я не ведаю, яким чином, але было много, на что я звернула уваги, было шмат нашего лидского кваса. Вот были и Геркулес. Походила по рынку, вспомнила свое житье у Беларуси. И хочу сказать, что я не бедствовала у Беларуси. Але тут я живу лепш материально. Тут что самое выносить, да платить за квартиру. А остальное можно купить танней и як-то нават грошы и отложить. Гэтым разам рынок паказаўся Александры дарагаватым. Вярнуцца на яго яна плануе пазней, на выставу раслінаў. А мы з нашай гераіняй не развітваемся. З вами по-ранейшаму раніца з Белсатам, і мы ў эфіры ўжо амаль гадзіну. І вось до нас зноў завітаў Андрэй Сульжыц, да гэты раз з інфармацыяй пра што? Пра каментары. Інфармацыя з вашых каментароў. Вы адказваеце сёння на пытанне, якое мы задалі на самым пачатку нашай праграмы. З чаго пачынаецца ваша раніца? Ну, ясна, сёння пачалася з раніцы з Белсатам, а так увогуле кожны дзень. Што вы робіце, толькі прачнуўшыся? Так, сапраўды, Анатоль, нам дасылаюць вельмі шмат каментароў беларусы, што яны робяць раніцай, а асабліва чым яны на раніцай харчуюцца, і калі ласка, я вам гэта все і зачытаю. Піша нам, пачакайце. Піша нам Святлана, ад маркоўнага соку раніцай становіцца лёгка і робіцца аксамітны колер скуры. Раю, але не трэба злоўжываць. Можна ператварыцца ў плямістага тыгра. Плямістага тыгра. Тыгр з плямамі. Ну, это прынамсі прыгожа. Таксама нам пишуть, увесь день п'ю цикорії з молоком. З раніцы? Так. Анатоль, а ось до тебе питання, дорогі. А як починається твоя раніця у плані харчування? Ти ось стакан води. Стакан води по настрою або холодний, або теплий. А щось більш тверде, ніж вода? А потім Фейсбук. Трохи під'їв Фейсбуку і можна істи в день. А потім можна, я не ведаю, там, ну, звичайно, яку-небудь кашку себе роблю. Так, протягиваем. Вероніка, YouTube-трансляція нам написала. Я починаю з теплої водиці, а після каша з ягодами і орехами. А що каша, Анатоль, Фейсбук добра, кава добра, водиця добра, але щось, ну, під'їсти, підготуватися. Я не повірю, що ти не любиш плотненько. Я снедаю як бы ў некалькі прыёмаў, спачатку вода, потым кашка, а потым абавязкова з'ем што-небудзь бялковае. Звычайна гэта нейкі варыянт омлета альбо просто яечня. Вельмі люблю яечню. Я не ведаю, вырос у вёсцы без молока і яек дзень не дзень. Да, только возьмешься за яйца, молока нету. Не, ўсё ёсць. Так, без ранішняй кавы я не чалавек, пішуць нам у трансляцыі. Таксама ўзгадваюць тое, што сёння, як мы з Алінай мінулым разам узгадалі, дзень таксіста. І вось яны пішуць нам ад усіх таксістаў таксісты. Дзе іх рукі
значит, не на стороне, а может быть, спадзяюся, паміж тими самыми пассажирамі. Так вось яны пишут: ад усіх таксістаў Беларусі дзякуем Белсату, што ўзгадалі пра нас. Мы пачалі сваю раніцу з вами. Ну вось. Я б так сказаў бы, як бы называецца, я б зрабіў бы гендерны баланс, тому што гэта дзень не толькі таксістаў, але і таксістак. Шмат жанчын працуе за старном, возіць людзей за грошы, і гэта заўсёды, ну, для мяне заўсёды гэта самыя спакойныя паездкі, тому што жанчыны водзяць на самай справе вельмі акуратна. І все анекдоты про тое, што там нехта там неправільна сябе паводзіць за старном, гэта просто анекдоты, на самой справе жыццё, яно вельмі крутое. Трэба пазбаўляцца ад стэрэатыпнага мыслення. Менавіта так. Вось. Так. Ну, Антоль, добра, што ты менавіта сюды прыйшоў. Значит, пішуць і пра цябе. Як думаеш, што? Прыгожы. Так. Разумны. Да. Добра, прыгожы, але не ўвесь. Пішуць: у Анатолія прыгожыя вочы, асабліва, калі ён глядзіць здзіўлена на эксперыменты са спевамі. Ну, а з чаго ж не здзіўляцца? На самай справе я і не думаў, што спевы гэта не проста, можа быць, там нейкія хобі, а гэта сапраўдны лек, псіхатэрапія там і гэтак далей. Гэта вельмі крутая была для мяне навіна і крутая госця. Вельмі цікавая, вельмі карысную інфармацыю я атрымаў. Таму, ну, далучайцеся да раніцы з Белсатам. Кожную суботу і кожную нядзелю будуце ведаць яшчэ больш, чым мы ведаем самі. Так, ну і яшчэ, Анатоль, пра цябе. Анатоль, чакаем дуэта з Аліны ў стылі хэві-метал. Ну, гэта пытанне да стылістаў. Ага, ад стыліста, я думал, пра музыку. Ну і апошняе. Анатоль, а заспявайце нам тое, што звычайна спяваеце ў душы. Ёсць такая опцыя у Анатоля, як спяванне ў душы? Гэта вельмі рандомна. Гэта заўсёды вельмі рандомна тое, што я спяваю ў душы. Гэта звычайна нейкая фраза вірусная, можа быць. Сёння б я заспяваў бы: купалінка, купалінка, цёмная ночка. Ну вось на такой хорошай пазітыўнай ноце мы сёння завяршаем вось гэту размову з Андрэем. І я хочу тебе сказаць, што не развітваюся з табой, праз гадзіну ты да нас яшчэ прыйдзеш. А зараз у нас будзе не менш цікавая і забаўляльная такая інфармацыя ад нашых калегаў з праекта «Хай так». Міша, Торонто зноў заліла, чуў? Ёханы бабай, Торонто? Американская ці канадская? Какое канадское? В Минск-Мире стоит. В Минск-Мире Торонто другий раз залило. Ты знаешь, какой самый великий водопад у свете? Ниагарский, думаешь? Не, в Минск-Мире. Херачит с окон с 30-х этажей вода. Да? Так будзе там хутка это... Хутка смачно там будет. Там... Будзе хутка тропики там будут. Тропики, комары начнут летать. Комары, вот москиты. Да, еще водой залье. Азиаты. Джунгля пойдет. Джунгля пойдет, крокодилы. Да. Цены вырастут, ну. Да, класс. Будем ездить туда на экскурсию. Куда ты будешь ездить, Дима? Оно отделится, оно станет независимой. Торонто белорусская. Торонто белорусская. Джунглевская, да. Вітаем тых, хто ўжо зараз разам з намі, тых, хто ад самага пачатку, альбо тых, хто толькі далучаецца. Гэта раніца з Белсатым у студыі Анатоль Шервель і Аліна Коўшык. Мы чакаем вашых каментароў. Пішыце, калі ласка, пад нашай трансляцыі. Там ужо вельмі гарачыя баталіі, шмат каментароў, што вы есце, каментуеце, як мы вядзем праграму, робіце кампліменту Анатолі за купалінку. Але у нас да вас ёсць пытанне, з чаго вашая раніца пачынаецца. Таму не спыняйцеся, пішыце далей, а мы будзем адсочваць і чытаць таксама ў нашым жывым эфіры. А яшчэ раскажам вам, што вас чакае ў нашай наступнай гадзіне. Блогерка Александра Ханевич запросіць вас на ранішнюю трэніроўку. Пагартаем старонкі беларускага календара, які састаўлялі на працягу аж 30 гадоў. Пашукаем беларускія кніжкі ў польскіх кавярнях з Крыстынай Дробыш. І знойдзем адказы на пытанне, ранішняя кава ці ранішняя гарбата разам з праграмай «Вусы з Карыны». Шаноўнае гаспадарства, ну другую нашу гадзіну мы пачнем, Анатоль, не паверыш, з чорных котак. Які ў цябе з імі адносіны, дарэчы? Нармальна, я ўвогуле котак вельмі люблю, таму не трымаю іх дома. Раптоўна чорных котак зараз палюбілі ўсе. Яно больш не ізгоі кацінага свету, бо цяпер усе, як аказваецца, хочуць менавіта чорнага кота.
Я думаю, нейкія фільмы паўплывалі. Вось давайте разбірацца, што стала нагодай дзеля гэтага. З бразільскіх прытулкаў для жывёлаў пачалі актыўна разбіраць катоў і котак чорнага колеру. Прычына – поспех латыскай анімацыйнай стужкі «Плынь», па-англійску «Флоу», рэжысёра Гінса Зілбаладеса на «Оскары» і ў сусветным пракаце. Як паведамляе бразільскае выданне «Метропаліс», акрамя таго, што чорных пухнатых жывёлаў цяпер актыўней забіраюць з прытулкаў, «Флоу» таксама зрабілася найпапулярнейшым імём для кацянятаў. Раней, згодна са статыстыкаю абаронцаў жывёлы, чорных катоў і сабак неахвотна забіралі ў сем'і з прычыны забабонаў і дрэнных асацыяцыяў з гэтым колерам. Але поспех латыскага анімаванага фільму на «Оскары» можа цалкам зламаць гэтую прыкрую тэндэнцыю. Такі вось чорны піар. Знаходка ўзростам 1,5 стагоддзя. У Парыжы на аукцыён выставілі працу знакамітага майстра Эжена де ля Круа «Этюд з ляжачымі львамі», якая раней лічылася страчанаю. Французскі мастак-рамантык, найбольш вядомы дзякуючы карціне «Свабода», якая вядзе народ, цягам сваёй кар'еры стварыў мноства работаў на тэму львоў. «Этюд з ляжачымі львамі» быў прададзены ў прыватную калекцыю ў 1864 годзе, ужо пасля смерці майстра. Знайшлася карціна выпадкова, калі яго запрасілі ацаніць прадметы мастацтва ў адным з маёнткаў у даліне Люары ў цэнтральнай Францыі. Мы пілі каву ў гасцёўні гэтага маёнтку, і ў гэтай гасцёўні на сцяне была карціна, якую вы бачыце за мною. Я не мог адвесці ад яе вачэй, хаця мая місія інвентарызацыі нават яшчэ не пачалася. Яе ніхто не бачыў з 1864 года. Яна пераходзіла з калекцыі ў калекцыю, і ў пэўным сэнсе сёння яна была ўпершыню ўбачаная публічна. Сёння мы прэзентуем яе ў рэальным жыцці. Вось чаму гэтая карціна даволі незвычайная, таму што прайшло 160 гадоў з таго часу, як яе нехта бачыў. Арыенціровачны кошт «Этюды з ляжачымі львамі» цяпер складае каля 300 000 еўраў. Найлепшыя і самыя бясстрашныя лыжнікі і сноўбардысты свету сабраліся днямі ў швейцарскіх Альпах, непадалёк мястэчка Вербьё. Там прайшоў апошні сёлета этап Кубка свету па фрырайдзе. Так завецца экстрэмальны спуск з гораў па-за агульнадасяжнымі трасамі і маршрутамі. Найлепшыя вынікі сярод лыжнікаў паказалі канадзец Уэйд Ян Хо і прадстаўніца краіны-гаспадара Джэна Келлер. Найлепшыя сноўбардысты брытанец Коуді Брэмуэл і францужанка Наэмі Экі. Дзеля перамогі трэба было не проста хутка спусціцца па рызыкоўным маршруце, але і зрабіць гэта з выкананнем складаных акрабатычных элементаў. Ведаеш, Алена, паглядзеў зараз навіну пра экстрэмальны спорт і падумаў, пра што. Я ім не задрожчу, хоць я люблю розныя экстрэмальныя такія віды спорту і сам люблю вельмі коўзацца на лыжах. Ім не задрожчу, знаеш чаму? Таму што па ўзроўні адрэналіна наша з табой праца можа нават круцей, абсалютна не меншая, а круцей. Я думаю, што гэта наш своеасаблівы беларускі фрірайд у жывым эфіры. А ў нас у студыю завітаў журналіст, гісторык і не магу не сказаць, гарадзенец. Вітаем Владимира Хільмановича, бо зусім нядаўна свет пабачыла ягоная кніжка. Кніжка, над якою вы працавалі вельмі шмат гадоў, але ўсё па парадку. Дык все-таки пра што ваша кніжка, што гэта за даведнік? Прывітанне, добры дзень усім тэлегледачам. Над гэтай кніжкай я працаваў практычна ўсё сваё дарослае сведамае жыццё, можна сказаць, амаль 30 гадоў. З дня ў дзень дадаваліся нейкія даты, фіксаваліся. Гэта такі універсальны каляндарны даведнік. Вось, ён ще называецца энцыклапедычны, але я тут не хацеў падкрэсліць, проста саму сутнасць хацеў падкрэсліць, што гэта такое выданне такога кшталту. Як даведнік на кожны дзень, то есть ён прыдатны ў любы год, фіксаваныя даты, падзеі з беларускай гісторыі, пачынаючы ад старажытнасці, з часоў полацкага княства, праз вялікае княства літоўская рэч паспалітую, і да нашых дзён. І даты нараджэння выбітных людзей, выдатных людзей беларускай гісторыі, культуры, навукі, спорту,
даты нараджэння і даты смерці, скажем так, жывых дзеячоў тут няма, зразумела, паводле чым я тут кіраваўся. Вось по гэтаму раю усім такім беларускім вядомым дзеячам жыць вельмі доўга і не трапляць у такія даведнікі. Владимир, чаму важна збіраць вось гэтыя памятныя даты? Бо, можа, мы маглі бы далей жыць па вось гэтым савецкім каляндары ці яшчэ штосьці, а бачу, што зараз проста высып розных беларускіх календароў. Чаму менавіта зараз вось ідзе гэты моцны тренд на тое, каб так моцна адчуваць, ведаць і заглыбляцца ў нашу гісторыю? Мяркую, што календароў беларускіх павінна быць яшчэ больш і рэгіянальных, і агульнабеларускіх, і тэматычных. І я хацеў паспрыяць вось гэтаму працэсу, таму што на падставе майго даведніка можна складаць рэгіянальныя календары, тэматычныя календары. Я і сам гэтым займаюся. Ну, гэта такая праца як бы па ўшанаванні нашых выдатных людзей, найперш, таму што ведаем, які трагічны перыяд гісторыі мы зараз перажываем. Такіх перыядаў было немало, таму там адлюстраваныя даты, як і дасягнення выдатных, так і вельмі сумныя даты. І адлюстраваныя тыя людзі, якіх не змяшаюць прозвішча, якіх не змяшаюць афіцыйныя ні даведнікі, ні энцыклапедыі. Мне было вельмі важна вярнуць гэтыя імёны з нябыту. І я мяркую, чаму гэты даведнік будзе карысны, прынамсі у перспектыве. Зараз он будзе карысны беларускім журналістам, беларускіх асяродках. На жаль, не можа трапіць у Беларусь па зразумелых прычынах пакуль. Але там я стараўся падаваць і месцы нараджэння, і месцы смерці і пахавання. Некаторыя даты нават браліся з вандровак краязнаўчых, спісваліся з помнікаў на могілках, таму што я стараўся не толькі ведамых асобаў нашай гісторыі ўключыць, але і таких ціхіх адраджэнцаў, рупліўцаў беларускай справы, вось рэгіяналаў. Канешне, больш там адлюстравана можа быць заходняя Беларусь, таму што я больш вандраваў па заходняй Беларусі, але важна было мне таксама, каб гэты даведнік быў агульнабеларускім, увесці ў кантэкст нашай агульнанацыянальнай гісторыі розных прадстаўнікоў дыяспары, беларускай эміграцыі пасляваеннай, беларусаў Падляшша, Віленшчыны і гэтак далей. І гэта такая моя праца, маленькая моя цаглінка ў той домік, ці ў дом нацыянальнай памяці, які, на жаль, яшчэ не пабудаваны. Беларусы вельмі сціплыя. Я думаю, што трэба не прыўмяншаць свой унёсак. Гэта велізарная цаглінка, я бы сказала, нават падмурак у нашу дзяржаву. А Анатолій уже тут знайшоў штосьці неверагоднае. Чым запомніўся ў гісторыі менавіта гэты дзень, 22 сакавіка? Заўсёды лічыў сябе эрудытам, а вось прачытаў, што напісана пра якія падзеі, якія факты, якія давай нашим гледачам прачытаем. І вельмі здзіўлены. 22 сакавіка 1786 ў Варшаве нарадзіўся Яўхім Лялевель, гісторык, вучоны, грамадскі дзеяч, ідэолаг паўстання 1830-31 гадоў. У гэты ж дзень, у 1864 годзе, у Вільні адбылося пакаранне смерцю Кастуся Каліноўскага, які пахаваны ў ліку іншых перахаваны ў капліцы Росы 22 лістапада 2019 года. Буслаў, Вільня, Владзівасток, Жупраны, Париж. Кастуся Каліноўскага, гэта сёння. Таму тыя беларусы, якія зараз жывуць у Вільні, знайдзіце пару хвілінак часу, прыйдзіце на магілу Кастуся Каліноўскага і ушануйце памяць нашых герояў, дзякуючы якім мы ёсць тым сёння, хто мы ёсць. Спадар Владимир, апошняе каротенькае пытанне. Што вас найбольш здзівіла, калі вось вы збіралі гэтай даты? Ці быў нейкі факт, які асабліва вам застаўся ў памяці? Я б не сказаў, што нейкі адзін факт так моцна мяне адбіўся на працы над этим календарным даведнікам. Хутчэй ўсё, это была такая крапатлівая праца па занатаванні, штодзённым амаль. Кожны дзень, калі я быў пры кампе, фактычна я нешта занатоўваў, правіў. Гэта другое выданне ўжо праз многа гадоў, яно значна папоўнілася і пашырылася. Але заўсёды застаецца такая прыкрасць, што нешта прапускаеш, нейкія асобы, якія вартыя былі быць, на жаль, не трапілі з розных прычынаў, па гэтаму трэба працаваць далей. Думаю, працаваць далей над электроннай версіяй, дзе можна будзе дадаткі рабіць і праўкі і папаўняць яшчэ. Абсалютна слушны накірунак, мусіць быць электронная версія, каб усе беларусы маглі зазірнуць і пачытаць тыя даты, якія вельмі істотныя для нашай гістарычнай памяці. Дзякуй вялікі за вашу руплівую штодзённую працу. Чакаем наступнага дапоўненага выдання, але, канешне ж, спадзяемся, што яно выйдзе і будзе дасяжнае ўсім беларусам. А мы застаемся вось гэтым цудоўным гістарычным накірунку і запрашаем вас на агляд таго, што падрыхтавалі для нас вусы з Карыны.
нашых землях кава распаўсюджвалася крыху па-іншаму. Спачатку і на досыць доўгі час яна пасялілася ў прыватных дамах. Яе полюбілі магнаты. У нас ёсць дадзенае, што, напрыклад, Радзівілы і Ягінскі ў 18 стагоддзі трацілі немалыя грошы на закупку кававага зерня і куплялі яго сотнямі кілаграмаў. Цягам 18 стагоддзя кава паступова перамяшчалася з дамоў магнатаў у дамы сярэдняй звычайнай шляхты. Адам Міцкевіч у пане Тадэвушы падрабязна апісваў рытуалы, звязаныя з кавай у дамах шляхты. Існавала асобная пасада сярод прыслугі, кавярка, жанчына, якая гатуе каву. Каву пілі найчасцей з малаком, вяршкамі ці са смятанай. Чорную каву пілі толькі вайскоўцы. А можна пытанне? Ну, можна. А калі карову напаіць чорнай кавай, то яна дасць вядро капучына? Я не спрабаваў, але можа быць. Дарэчы, наконт кароваў і сельскай гаспадаркі. Паступова кава пачала патрапляць і ў сялянскае асяроддзе. Але з-за дарагавізны тавару сяляне не маглі піць чыстую каву. І таму часта замянялі яе збожжам ці нават жалудамі. Так паўстала збожжавая кава. Кава вельмі любіў Тадэвуш Касцюшка. Ён нават прапаноўваў каралю Панятоўскаму адкрыць у Варшаве вялікі кававы клуб, каб гаварыць пра філасофію, як у Францыі. Але Панятоўскі пабаяўся рэвалюцыі. Оду каве спяваў Адам Міцкевіч. Гэты напой сустракаецца ў самых розных тутэйшых творах 19 стагоддзя. Паўстанцы 1863 года ў Менску збіраліся ў цукерні на каву на цэнтральнай плошчы для абмеркавання сваіх планаў. У той жа цукерні збіраліся Манюшка і Дунін Марцынкевіч для абмеркавання сваіх творчых планаў. Карацей, кава – гэта сустрэчы, творчасць, еўрапейскія каштоўнасці. Пад канец 18 стагоддзя кава на нашых землях паступова пачала выходзіць у людзі. У 1770-х годах з'явіліся першыя кава-хаузаны, так іх на нямецкі манер называлі, у Гародні і Слонімі. Але менавіта ў гэты момант, калі кава ў нас пачала станавіцца масавай і публічнай з'явай, здарылася катастрофа. Адбыліся падзелы Рэчы Паспалітай. Была знішчаная дзяржава, пасыпаліся палітычныя інстытуты, а за імі пачалі ламацца розныя традыцыі і звычаі. А кава сустрэлася з магутным ідэалагічным супернікам з усходу, з гарбатай. Дык чай ці гарбата? Ой, пачакайце, я пазней пра гэта раскажу. Ой, хопіць ужо, хопіць. У сацыяльныя сеткі патрапіць яшчэ людзі пракаментуюць. Працяг гісторыі кавы і гарбаты ў нас на Беларусі глядзіце ў завтрашнім эфіры. А з намі зноў Андрэй Сульжыц. А гэта значыць што? Што прыйшлі навіны з сацыяльных сетак. За сёння, за тыдзень, што там людзі пішуць? Навіны самі Пэўна, пра Дудзінскага і Раецкую пішуць, ці не? Не, зусім все па-іншаму. Такім чынам распавяду вам навіны пра Беларусь, але знятыя брытанцамі, і такое бывае. Існуе такі лакальна вядомы тыктокер з Англіі, прабачце, я прачытаю, Вілі Гертон Нью. Можа быць, ён нам і невядома, але ён ёсць. Вядома, так? конечно. Ён вандруе па свеце, у тым ліку заязджаў у Беларусь і асабліва пісаў пра беларускую згушчонку. Так вось, гэты брытанец вырашыў зноў прыехаць у Беларусь, і відэа яго прыезду вы бачыце на сваіх экранах. Беларускія памежнікі гэтага маладога чалавека шакавалі і знялі тыкток яшчэ лепей, чым ён сам здымае. Яны запрасілі яго на пункце пашпартнага кантролю прайсці з супрацоўнікам у кабінет. Аднак пазней развязанне інтрыгі было нетрывіяльным. Не тое адбылося, што мы думалі. Беларусы чакаюць, звычайна. З брытанцам все было зусім па-іншаму. Яму проста, як вы бачыце на сваіх экранах, падарылі набор вось такі прыгожанькі з беларускай згушчонкай. Вось такі вось паварот. Спачатку хлопца напужалі, добра, а потом сказалі, на табе 4 банкі згушчонкі. Каб са мной такое было, я папрасіў бы тону. Слухайте, я думаю, што кожны беларус заслуговвае не толькі 4 банкі згушчонкі, бо звычайна даюць іншыя падарункі. Але это все-таки які-ніякі, але паварот. Можа быць, ёсць нейкая адмысловая камісія. Секундачку. Прынцыповае пытанне. А якую згушчонку яму падарылі? Глубокскую ці рагачоўскую? А, дарэчы, хтосьці адчувае розніцу паміж імі і ці ёсць яна? Я не, па шчырасці. Анатоль. Гэта хутчэй такі элемент патрыятызму. Я, калі што тычыцца малака, я б лепш свеженькага сарадою, а згушчонка, не ведаю. Адзін раз там у год намазаць на коржык такі, знаеш, тортик зрабіць самапальны. Гэта так, а так не. Тады ў працяг харчовай тэмы.
Беларусы застаюцца беларусамі нават калі яны першая ракетка свету і лепшая тэнісістка ў свеце. Арына Сабаленко стала амбасадорам дранікаў у тиктоку. Яна выклала відэа, як разам з трэнерам гатуе гэтую ось традыцыйную беларускую страву. Вы бачыце, што паспрабаваць вынікі кулінарнага эксперыменту ўзяўся яе бойфренд. Вось так вот Аліна гатавала на такой сковородцы без масла, дарэчы. Так вось... Дранікі. Так, фітнес-дранікі. І паспрабаваць яна дала свайму хлопцу. І ён паказаў вось так вот палец уверх. А, дарэчы, вось гэты хлопец, ён займаецца здаровым харчаваннем. Я, по-моему, убачыў страшнае. З пункту гледжання, як это называется, дранік нацыі, да? Так. Муку сыпалі? Вось да гэтага я і хацеў падвесці. Ці трэба муку, ці не трэба. Аліна казала ў сваім відэа, которое Соболенко. Паміж двумя Алінамі мы стаялі з тобой. Арына. Арына. Яна Арына. Какая розница, да, Арына все-таки. Но, тым не менш, мука, трэба ці не трэба, вось это... Я, напрыклад, не гатую. Я без мукі раблю. І я так само. Там же крохмал ёсць. Аджаў, яйцо і... Ну то все, тогда мы вырашылі, значит, без мукі. Правильно, без мукі. Арына, ты... Паправіць рэцэпт Арыне і паспрабаваць сапраўдныя беларускія дранікі. Да, пишите в комментариях не толькі нам, але і Арыне, што вось Арына, мука не да. патрэбная. Арына, ты амбасадор дранікаў, рабі дранікі правільныя, калі ласка. Так, можаш цыбулькі дадаць. Працяг тэмы беларушчыны, наша беларуская мова. Дазвольце мне на секундочку, як я заўсёды марыў стаць Віктарам Шукіловічам, вядоўцам праграмы «Мова на нова» і заявіць, што беларуская мова... Вами Шукіловіч да, новый. одна з самых прыгожых і самых разнастайных моваў у свеце. Беларуска з Нідерландаў папулярызуе альшанскі дыялект. Альшанскі дыялект. Для таго, каб мы гэта ўсё абмеркавалі, давайте прапануем нашым гледачам і нам таксама паглядзець гэтае відэа і паслухаць, як жа гучыць гэты альшанскі дыялект. Увага на экран. Я живу жизнь своей мечты. Ось, например, обычный день. От работы было обучение, даже правильно мое имя написали. Як ты белоруска, которая живе в Голландии, то про гэта яно можна мечтать. Для іх наши імена вельмі важкие. Не могу вам багато на роботі знімати, тому що є етика. Зате на вулиці, куди не глянь, то хорошо. Не? Вельмі падобна. Я таксама пра гэта падумаў, калі глядзеў гэты відэо яшчэ да нашай праграмы. Сам зайшоў яго ў тиктоку. Яна вельмі класна робіць, што гэта папулярызуе гаворку, але там шмат русізмаў. Менш русізмаў, калі ласка, будзе ўвогуле круто. Так яшчэ вось эта Кацярына ў блогу разбівае стэрэатып пра тое, што калгас, калгасніцтва і калгаснікі гэта кепска. Не, бо гэта стылёва. Так, Анатолий, тебе што ў абарону? За гэта рэспект. Вось за гэта, як калгаснік, калгасніцы, рэспект проста ад мяне. Пераходзім зноў-такі далей і зноў пра беларусаў, пра іх вынаходлівасць. Мы ні ў якім разе не падзяляем такія падыходы, аднак у Нямецчыне беларус сустрэў іншага чалавека, немца, і папрасіў яго абмяняць валюту. І вось гэты сустрэчны з ім немец памяняў яму $2000 на 13 000, на 12 000 старых, ужо як это, денамінаваных беларускіх рублёў. Кошт якіх 33 евроценты. Долары, марачкі, расійскія рублі, некалі казалі валютчыкі на камароўцы ў Мінску. Ну вось так, пазней высветлілася, што это банкноты старога кшталту, яны ў 16-м, калі я не памыляюся, годзе ўжо былі рарытэт калекцыйны. Можа, нават яны зараз, ведаеце, яшчэ большую вартасць маюць. Вот, можа яму падарунак зрабілі каштоўна, а ён не ведае. Дакладна так, а ён расстроіўся, бедны. Ты нумізматка? Я не, але ведаю нумізматаў. Напрыклад, Андрэй Мелешка, які збірае розныя марачкі і... Расійскія рублі. Расійскія рублі, вось гэтага я не ведаю, дарэчы. Ну, вось такім чынам, вось такія навіны. Адно, што хацеў дадаць пра нашага блогера з Брытаніі, ён усё-ткі, як мне падказалі, абраў Рагачоўскую. Рагачоўскую. Слухай, у меня яшчэ одно вельмі важнае пытанне. Просто жыцця важнае. Мой Інстаграм залілі відосікі з канцэрта Меладзе. Што за гістэрыя з канцэртам Меладзе? Можаш патлумачыць? Можа, я штосьці не разумею ў гэтым жыцці? Ну вот, па шчырасці, вот эта вот з'ява меладземанія ў Беларусі, яна не нясе як бы узроставай планачкі, яна нясе больш гендерную. Там былі мужчыны, я глядзеў відосы, таксама адкрываеш Інстаграм, толькі Меладзе. Прычым няма, прынамсі, мала відэа з самога канцэрту, дзе стаіць Меладзе на сцэне. Там відэа... А там дзяўчыны, так, о, шалеюць, танчаць. На лесвіцы, пад уваходам. Але, ва ўсёй гэтай гісторыі ёсць пазітыў.
Все-таки Меладзе, як бы то ни было, адразу з'ехаў з Расіі, як толькі пачалося расійскае ўварванне ва Ўкраіну. То бок гэта сапраўдны расійскі патрыот, сапраўдны Але грузінскі выступаў мужчына. на дне народзіну Віктора Лукашэнкі. Таму што? ёсць пытаннічкі. Ёсць пытаннічкі. Ну, але ладно, не будзем нікога мы асуджаць. Ну, просто мы здзівіліся такому ажыятажу. Атрымалі пытанне, адказ. Але я вось думаю, што нам добра было бы стварыць такі феномен наш беларускі. Вось, напрыклад, Андрэй спяваў бы, і ўсе жанчыны проста бы маліліся на Летом Андрюшу. прыязджае феномен, которого билеты раскупили за один день. Макс Exactly. Корж. Дакладна. Так, але ўжо стала Макс вядома, Корж, што запомніце. тыя людзі, якія беларусы набывалі квіткі на Макса Каржа, пакуль што не могуць зрабіць візы. І каля 40% тых людзей, якія збіраюцца прыехаць у Польшчу, не могуць проста сюды патрапіць. І ўжо квіткі перапрадаюць. Шановне спадарства, а у нас уже у чарзе у эфіры стаіць Александра Ханевич, і яна гатовая вам паказаць адмысловую зарадку яшчэ больш бадзёрасці сёння ў суботу. Калі ласка, глядзім. Побыла на рынку, поеду на спортпляцоўку. Не хочу пропускать, не глядячы, што погода сёння не вельмі, але нічого. Ну вось, я уже и на пляцоўкі. Я спортом займалася еще, калі училася ў школе. Так яго і не пакінула до 70 гадоў. Мне вельмі падабаецца гэта пляцоўка, і калі тут цяплей, летом, то тут шмат людзей, можна двоих, хто-то тебе пакліча. Як тут трэба на тых нартах пакатацца, то ўжо ходзім двоих. За гэта не трэба плаціць, і заўсёды есть вольныя месцы. Пакуль я жывая, то хіба я буду займацца спортом, бо спорт і робіць мяне жывой. У Беларусі я займалася лёгкай атлетикай яшчэ за школы. І працавала і на абутковай фабрыцы, і потым на хімвалакно, і до самай пенсіі я что-то рабіла. І ГТО здавала, а ў 2017 годзе я пачала так для себе, для здароўя хадзіць з скандынаўскімі палачкамі, і мяне запрасілі на адкрытае спаборніцтва в области гарадзенскай. Былі палякі, французы, шмат было краін, і я там заняла першае месца. Я абагнала мужчин, которые были на 10 годов меня молодшие, и меня зрабілі Александром Ханевич. И калі я сказала, что гэта я, вы ж мой пашпарт глядели, а чаго ж вы так хутка прыйшлі? Jestem задоволена! Калі приехала ў Беласток, я таксама сама для себе займалася, ходила заўсёды с палочками, и 2 гады уже по 23 и 24 я удзельнічала у такой ходьбе, але то было такие не спаборніцтва, але я прыйшла і ў 23 годзе першае, і ў 24 першае. І куды б нас, вас лёс не закінуў, рабіце ўсё ад шчырага сэрца. Хто любіць спорт, займайся са спортом, хто любіць что-то другое, рабіце что-то другое, але каб гэта было для вашай душы. Столькі пазітыву і энергіі, так прыемна глядзець на чалавека, якому цікава жыць. Дзякуй вялікі за гэта. Александра, я нават трошачкі заздрошчу, што яшчэ сёння не паспела зрабіць маю прабежку традыцыйную альбо хаця бы зарадачку, але мне падаецца, што зараз акурат у нас у студыі госць, які таксама вас вельмі зацікавіць. У нас у гостях Альберт Ежи Вяжбіцкі, польскі беларусіст, аўтар тэлеграм-канала на беларускай мове «Польскія аповесці». Добрый дзень. Добрый дзень. Вітаем, добрый дзень у хату, як у нас кажуць. Спадар Альберт, чаму вы абралі вучыць беларускую мову? Ну, гэта падаецца так непрактычна,
але экзатычна. Гэта можа так падавацца, але насамрэч я з моманту, калі пачаў вучыць беларускую мову, у мяне пастаянна ёсць нечым заняцца звязаным з беларускай мовай, з беларускай культурай, з Беларусю агулам. Таму, ну, у прынцыпе, гэтае пытанне, яно трошкі больш, я б сказаў, стэрэатыпнае, што ёсць такія мовы, якія людзі вучаць масава, італьянская, нямецкая, здаецца, там пастаянна ёсць праца, ёсць з кім паразмаўляць. А насамрэч гэта наадварот. Калі ты выбіраеш мову, якая не так папулярная, то раптам адкрываецца вельмі шмат магчымасцяў. Таму ў мяне выбар. І сам па сабе становішся феноменам, калі замежнік вучыць беларускую мову, і мы заўсёды захапляемся. Не просто вучыць, а яшчэ і любіць, правда? Бо ну, беларускую мову можна вывучаць толькі, калі ты яе полюбіў. Я ведаю гішпанку яшчэ одну, напрыклад, которая таксама вывучыла беларускую мову. А я ведаю аўстралійку. Во, супер. Калі-небудзь мы складзем спісы, зачытаем такі... Ганаровых грамадзянінаў пачэсных вывучальнікаў беларускай мовы. Альберце, так? Да, у мяне пытаннечка такое ёсць. Вось я заўсёды чуў два меркаванні, што беларуская і польская альбо вельмі падобныя, чуў такое меркаванне, а другое меркаванне, што беларуская і польская вельмі адрозніваюцца, і асабліва палякі не разумеюць беларусаў. Як для вас, падобныя гэтыя мовы ці не, і ці цяжка паляку вывучаць беларускую мову? Што было асабліва цяжка? Я думаю, што яны вельмі падобныя. Гэта факт. Я перад тым, як пачаць вучыць беларускую мову, вучыў расейскую. І скажу шчыра, што беларуская нашмат бліжэй. І я бачу гэта таксама па сваіх вучнях, таму што я настаўнік польскай мовы для замежнікаў. І калі ў мяне ёсць вучні не беларусы, украінцы ці расейцы, то бок таксама з усходнеславянскай, скажам, групы, то ім нашмат цяжэй даецца, чым беларусам. Вось у беларусаў і фанетычна гэта неяк бліжэй, і таксама ёсць гэтыя агульныя словы, агульны граматычны склад мовы, таму, напэўна, як для мяне гэта блізка. Але калі казаць пра рэчы, якія палякам даюцца цяжка, то палякі не адрозніваюць гука х і г. Гэта поўнасцю для нас гэтыя гукі супадаюць як адзін, і паляк не расчуе. Ну, калі Хелена, Гелена і Гелена гэта адно і тое. Ну, ге гэта асобна, але г і х гэта як бы адно. Але гэта тое, што нас акурат яднае з украінцамі. Спадару Альберце, мы ведаем, што вы ладзіце таксама і экскурсіі беларускамоўныя ў Варшаве. Якія маршруты найбольш папулярныя, якія кропачкі вы можаце парэкамендаваць, які варта наведаць, якія спалучаюць нашу супольную гісторыю? Ну, вось тут у мяне гэта ініцыятыва, яна адбываецца настолькі рэдка, што у мяне маршруты паўтараюцца вельмі рэдка. Калі, напрыклад, у мінулым годзе я зладзіў каля 30 экскурсій, то, падаецца, магчыма, 2-3 паўтарыліся. То бок маршрутаў шмат, але, напрыклад, па папулярнасці у мінулым годзе суперпапулярнае было Павісля, то бок беларусы даюць перавагу месцам, якія не такія цэнтральныя, то бок не стары горад, не кракаўскае прадмесце, яны ўжо там былі, яны там ходзяць. Там таксама вельмі складана заахвоціць беларусаў, каб прыйсці на шпацыр па кракаўскім прадмесці, бо ім падаецца, што мы там жа ходзім, не ведаю, кожныя выходныя ці кожныя другія выходныя. І, напрыклад, беларусаў вельмі складана заахвоціць хадзіць па магілках. Таму што мы, палякі, вельмі любім могілкі, а беларусы, ну, не вельмі. Ёсць нейкія такія непазітыўныя рысы. Але я стараюся заахвоціць, таму што ў нас таксама могілкі, гэта цікава. Мяне сябра, які вельмі любіць Варшаву, жыве ўжо тут каля 7 гадоў, увесь час восенню кліча на Павонскі схадзіць на экскурсію. Я ўсё неяк не асмелюся. Але вось мне такое пытанне, вы ладзячы гэтай экскурсіі, добра ўжо пабачылі, хто такія беларусы. Якое ўвогуле яны на вас такое ўражанне робяць вось сваімі паводзінамі, ці адрозніваюцца па сваіх паводзінах беларусы ўвогуле, там, не знаю, ну, хотя бы от поляков, а так и от іншых людей, которые живут в этом свете. Я могу сказать, что белорусы, якія приходят до меня на экскурсии, это зусім іншы тип туристы, чым
замежнікі, для якіх я вяду экскурсіі на англійскай мове, бо гэта моя, скажем, галоўная праца, то гэта людзі, якія проста прылецелі, 2-3 дні і адляцяць, або паедуць у Кракаў ці Гданьск. А беларусы гэта эміграцыя, якая вельмі, я б сказаў, інтэлектуальная, то бок людзям заўсёды хочацца чагосьці новага. Няма такого, што я зрабіў 30 маршрутаў, і мне ўсё закончылася, толькі заўсёды хтосьці ёсць, хто падкажа: а вось скажыце, а можаце нас узяць у гэтую кропку, ці паразмаўляць пра гэтую падзею. І гэта вельмі натхняе, бо я насамрэч беларускія экскурсіі бяру для сябе як нешта, што мяне развівае. То бок я сяджу сабе ў англійскіх, гэта турыстычныя маршруты, яны паўтараюцца, я ўжо можаце мяне разбудзіць о 3-й ночы, я гэта ўсё правяду. Нормально. Беларусы, вы развіваеце, запомніце гэта. А адкуль вы чэрпаеце інфармацыю для менавіта экскурсій для беларусаў? Ці ведаеце, што ёсць такі сервіс, які называецца kultmapka.me, дзе сабраныя розныя беларускія кропкі ў розных месцах ва ўсім свеце, які звязаны з нашай беларускай гісторыяй ці з асобамі з нашай гісторыі? Ці вы ведалі пра такі сервіс? Так, я ведаў, я карыстаўся калісьці таксама паслугамі, якія там ёсць, таму ведаю. Вельмі цікава ведаць, што вы былі ў Беларусі, правда? Так. І ці ёсць там нейкія мясціны, ну вось куды б вам хацелася вярнуцца? Дарэчы, ці даўно вы былі ў Беларусі? Я ў Беларусі апошні раз быў у 2019 годзе. Ну і пасля гэтага ўжо не паеду пакуль. Але месцы, якія мне падабаюцца ў Беларусі найбольш, я заўсёды гэта выклікае смех або шок, што я кажу, мой любімы горад у Беларусі гэта Віцебск. Па складзе горада. Мне вельмі падабаецца. Не ведаю, людзям здаецца, што паляку павінна падабацца Гродна, там Брэст, магчыма, ці штосьці. Але мне насамрэч Віцебск найбольш спадабаўся, таму што ён вельмі такі разнастайны. Ёсць таксама, магчыма, гэта спалучэнне з Варшавай, што ёсць вось гэтая Дзвіна, ёсць вось Віцебск, ёсць Задвінне, так? Гэта дзве розныя кропкі, як Варшава і Прага. Але мне таксама падабаецца Палесе, Пінск, прыгожы горад. Таму у Беларусі шмат чаго, ну я шмат чаго не паспеў яшчэ пабачыць. У мяне складаўся спіс, і пакуль ён, скажам, затрымаўся, і з яго будзем выкрэсліваць месцы, спадзяюся, яшчэ у будучыні. Я пераканана, што калісьці Беларусь сапраўды стане турыстычнай перлінай, вось такой некранутай яшчэ прыроды, і да нас завітае вельмі шмат турыстаў і пабачыць тое, чаго ўжо, в прынцыпе, у Еўропе не так багата засталося, але, канешне, мы гарадзенцы сціплыя, лічым, што гародня яна проста па-за канкурэнцыяй. А мы людзі з Падывенца таксама сціплыя, мы лічым, што вянецкае графства самае лепшае. Так што раю, вельмі раю патрапіць калі-небудзь у Івенец, паглядзець на цэнтр керамікі, цукеркі, кароўка і так далее. Вось ты маеш планы, а вы маеце ўжо нейкія планы, звязаныя з беларускай мовай, навучаннем, экскурсіямі, ці вось вашым развіццём менавіта ў гэтай сферы? Ёсць план, пра які я не магу, на жаль, сказаць, але будзе вельмі прыгожая нагода для палякаў, каб вучыць беларускую мову, спадзяюся, у бліжэйшы час. Я думаю, што гэта будзе таксама прыгожая нагода вас яшчэ раз запрасіць у нашу студыю. Дзякую вяліка спадару Альберце за тое, што вы папулярызуеце беларускую мову не толькі для замежных турыстаў, але таксама і для саміх беларусаў, а таксама для нас, шаноўнае спадарства, гэта дадатковая нагода карыстацца нашай роднай мовай часцей. Нагадваю, што з намі быў польскі беларусіст Альберт Ежы Вежбіцкі. А мы працягваем нашу раніцу і нясем культуру, а дакладней кніжкі ў масы разам з Крысцінай Дробыш. Задумаліся, што ж такое антыстырынг і пра што ўвогуле ідзе гаворка, то я вас разумею. Бо гэтае слова выдумка нашай гераіні для назвы сваёй таямнічай, але цікавай акцыі.
Антистыринг, потому что я не забираю, а отдаю. Не тырю книги, так, я их наоборот вертаю. И тому и вышло то, что вот антистыринг, то бок не тырю, а наоборот ситуация. Все пачалося з кніг, собственно, што за акцыя з таго, што я кадралася ў Фейсбуку і у суполцы адной з суполак беларусаў у Польшчы знайшла, што хтосьці прадае кнігі. Там было, кніг 30, напэўна. Я такая, як так, бяру все, што на беларускай мове. Шчыра кажучы, варта прызнаць, грошай нармальна аддала, але это ж кнігі. І ў нейкі момант я подумала, што ж яны так стаяць, я все адно іх ніколі не прачытаю ўсе. Подумала, а чаму б іх не раздаць? І раздаць не наўпрост камусьці, а таемна, па варшаўскіх кавярнях, бо неяк там бракуе кніжак на роднай мове. Пра распаўсюд белліту Крысціна пачала расказваць у сваіх соцсетках. Мы знаходзімся ў кавярні, дзе была пакінутая першая кніга. Татачка Купала быў пакінуты тут. Вось, і пашанцавала, што столік побач з той палічкай, дзе кніга была пакінутая. Таму спраўдзім жа. Беспаліўна, да, как ні-то? Ці можа яе хтосьці стыбраў? Можа быць, хтосьці памятны. Ёсць! Можа, кніжачка пакінутая, можа, хтось яе ўжо чытаў. Не ведаю, мы это не даведаемся, там, знаеш, адзнакі не... Але у мяне ёсць прапанова, это мне таксама параілі сябры, что, типа, ты ж просто так книжки покидать можно, ты что-нибудь у них покидай. Не ведаю, там, паштоўкі какие-нибудь, там еще такое, гроши. И книжечку свою отдаешь еще и... Таточка Купала профинансовал, финансую белорусскую литературу. Белорусская литература приносит радость и асалоду у розных сэнсах этого слова. Ёсць заўсёды эгоістычная мэта. У мяне гэта навык раставацца з рэчамі, которые гіпатэтычна могуць мне ніколі не спатрэбіцца. А па-другое, раставацца з імі карысна. Вось. А па-трэцяе, так, просто гэта было натуральна. Прыйшоў, беларуская кніжка, каб не было, беларуская кніжка. Ёсць кнігі, которые я сапраўды ніколі не аддам. Это з тых старых выданняў. Гэта такі шматтомнічак Караткевіча пад нумарочкамі. Там быў 1, 2, 3, 4, 5. Ёсць там томік, который вечна ўсе шукаюць. Ва ўсіх ёсць там, напрыклад, 4 з 5, а там 5-га няма. Не помню, які менавіта, але ўсе яго шукаюць. Такая рэліквія. Іх складана знайсці, і вось гэта ўжо ў прыватнай бібліятэцы маёй. Якую кніжку ты параеш нашым гледачам пад ранішнюю каву? А так, напэўна, параіла б... Я ведаю, што параіць. Пад ранішнюю каву абсалютна сучасная кніга Yellow Face. Яна толькі-толькі выйшла ў выдавецтве Янушкевіч. Пераклала Наста Карнацкая. Это сусветны бестселлер, такая жоўтая вокладка з тварам. Мне здаецца, што пад ранішнюю каву вельмі будзе класна. Таму дуже раю. Выдавецтве Янушкевіч, Наста Карнацкая, Yellow Face. Даражэнькі, а у нас таксама тут ёсць свой антыстырынг. Хадземце, я вам пакажу. У нас тут ёсць багата кніжачак, якія прынесла спецыяльна ў нашу студыю. Мне цікава, колькі яны тут пратрымаюцца. Глядзіце, які свеженькія. Саша Чарнуха, Гвалт, Імёны свабоды, культавая, абсалютна культавая кніжка Владзіміра Арлова. Альбо вось гэта Віслава Шымборская, вершы па-польску і па-беларуску для тых, хто хоча вучыць. І абсалютны гонар, бел-чырвона-белы сцяг, сцяг нацыя ідэнтычнасць. Мне вось сапраўды цікава, колькі гэтыя кніжкі пражывуць тут у студыі, пакуль іх ніхто не стырыць, але калі хтосьці возьме пачытаць, калі ласка, вяртайце, дзеля гэтага кніжкі ёсць. Лічу, што трэба кніжкамі дзеліцца. Што, бегу далей да хлопца. Уже тут Андрэй да нас завітаў. Так, сябры, падсумуем, маладзечна, Бабруйск, Барысаў, Горадня, Гомель і не толькі глядзіць нас наўпрост цяпер і пакідае свае гарады ў каментарах. А Івенец? Івенец пыталіся пра яго, але ці ёсць адтуль людзі, мы пакуль не ведаем. І вось які цікавы яшчэ адзін каментар. Саша Бусіл пішет: а навошта рабіць выгляд, што гэта прямы эфір і нехта вам нешта піша?
Ну, Александр, вось вам, калі ласка, і... Я так Вось і скажу. гэта і праверка на прямы эфір і ёсць. Я так скажу, я так зайдрошчу, што Аліна, ў адрозненні ад мяне, вось яна не пакінула свой тэлефон за кадрам, взяла яго ў эфірную зону. Гэта быццам бы было забаронена, але наступным разам я бачу, што для раніцы гэта дазволена, то я возьму свой смартфон і буду вам на простым эфіры нешта пісаць у адказ на ваши каменты. А зараз вось мы праз пасрэдніцтва Андрэя гэта будзем рабіць. Так, ось цікава, дарэчы, Аліна, ты адначасова і вядзеш гэту перадачу, і пішаш в каментарах. І калі ты это все паспяваеш? Сюжэты. Я шмат задачная і магу рабіць шмат рэчаў адначасова. Дарэчы, гэта абсалютна не сакрэт, шмат якія жанчыны так здолелі. І Юлій Цэзар. Не перабольшваем, не Не ведаеце за гэта... Добра, сябры, вяртаемся троху назад. Памятаеце, мы гаварылі з вами пра згушчонку, і вось пра яе акурат і ёсць некаторыя каментары. Так. Як вы, Анатоль і Аліна, ну, напэўна, я, Андрэй, мы все... Не адрозніваем. Да, як вы не адрозніваеце між сабою Рагачоўскую і Глыбоцкую. А ведаеце, як трэба адрозніваць? Рагачоўскую накладваюць, а Глыбоцкую наліваюць. Во. Я ад думаю... Рагачоўскай рагочуць, ад Глыбоцкай глыбокіх раздум'яў прыходзяць. Глыбочуць. Што да вот падобных афарызмаў. Таксама мы ўзгадвалі пра гарады і пішуць людзі таксама і пра гарады. Вось як, одну секунду, пра Маладэчна. У нас у Маладзечна пытаюцца, ты дурны ці ты з Вілейкі, напрыклад? Ёсць яшчэ якія-небудзь? Шмат чаго там і пра Вілейку, і пра Маладзечна. Я скажу толькі самае галоўнае, што я ганаруся тым, што мой тата нарадзіўся і мама нарадзілася ў Маладзечынскай вобласці, а я ўжо нарадзіўся потым у Мінскай. Хаця наш Маладзечынска-Віленскі край, ён застаецца такім анклавам нейкай своеасаблівай культуры. Мы нават пагаворыцца адрозніваемся, пагэтаму не получылася савецкай уладзе неяк зміксаваць вось людзей з віленскага вось гэтага краю, то і не атрымаецца, таму што мы сёння трымаемся сваіх каранёў. Беларусы вельмі разнастайная нацыя, шмат гаворак, шмат традыцый. Горадне, Берасце, Магілёў, Віцебск, Мінск. Сюды жывуць класныя людзі. Я упэўнены, што ў гэту раніцу выглядзіце гэту праграму разам з намі. Раніца на Белсаце мы стараемся, каб вам было цікава, пазітыўна, каб у суботу раніцы, нядзелю раніцы вы прачнуліся такія, дзе там Аліна і Анатоль, а дзе там Дзяніс і Кацярына, а дзе наш Андрэй Сольжыц? У каментарах, дзе Кацярына і Дзеніс будуць, Кацярына і Дзеніс. Я думаю, што ўжо ў наступныя выходныя, шаноўнае гаспадарства, я не спынюся казаць пра тое, што ёсць асаблівая мафія, гарадзенская. Сёння, дарэчы, трошачкі гэта было бачна па нашых матэрыялах. Мы таксама прыблізна ў вашым баку, прынамсі, моя стрыечная сястрычка, з которой мы выраслі, жыве ўжо большую частку свайго жыцця у горадні, там выкладае музыку. Прывітанчык табе, гусечка моя. Асаблівае прывітанне для спадарыні Александры. Яна абсалютна неверагодная, пазітыўная жанчына, якая, дарэчы, як я калісьці займалася лёгкай атлетыкай. А вось, дарэчы, гарадзенская такая мафія невялічка ў нас тут, да, як бы сказаць, абразавалася. А ці ёсць якое-небудзь стаўленне ў гарадзенцаў, асаблівае да сталічных рабятаў? Да, канешне, няма. Але ўжо зараз мы мусім з вами развітвацца. Гэта жывы эфір. Час праляцеў проста імгненна. Спадзяюся, што і для нашых гледачоў. Але ўжо заўтра мы вернемся ў гэтую студыю і разам з вами правядзем яе проста як належыць. Развітваемся, махаем ручкай. Зараз гучаць будзе музыка. Да пабачэння. Раз, два, три, чатыры. Там былі мои сяброўкі і незнаёмыя хлопцы. Звычайная вечарына. Я сумавала, малявала на каленцы алоўкам. Раптам мне святло захіліла нечыя спіна. І не тое, каб у нейкай там надта ўжо актуальнай кашулі. Так
губляю розум у першую весну мою. Без, так, без, хто може бути свярозим, поезію ці прозу. Кажи, я слухаю. Раз, два, три, чотири. З того району, звичайно, было незручно добираться, але маршрутка прийшла якраз. Я у своїм покої, мені хочеться сміятися, але не можу, сусідка, ранній час. І тоді я вийшла з інтерната, просто на хвилину постоять на вулиці. О, матуля, о, тата, я хутко засну, а город обудится. Без, так, без, там был водор безу. Я губляю розум у першую весну мою. Без, так, без, хто може бути свярозим, поезію ці прозу. Кажи, я слухаю. Без, так, без, без, так, без. У першую весну мою. Без, так, без, хто може бути свярозим, поезію ці прозу. Кажи, я слухаю.